Друзья, усіх вітаю на нашем таким маленьком уютном канальчике, экстремистском, между прочим. И сегодня у нас такая будет цікавая штука, якая называется дебаты. Дебаты по выборах у тую самую Координаційну раду, вакол якой там і хтосьці кажа, што яны працуюць добра, хтосьці кажа, што там акрамя скандалаў нічога няма. Вось, і таму я вырашыў ўсё ж таки зрабіць дэбаты з тымі спісамі, якія ідуць у Координаційную раду, каб яны патлумачылі людзям, што гэта такое, навошта яны туды ідуць, каб яны распавялі пра свае праграмы, каб яны паміж сабой неяк падэбатыравалі. І я думаю, што гэта будзе цікава. І каб беларусы таксама пабачылі, хто есть хто, таму што з'явіліся новыя спісы. І глядзіце, які будзе фармат. Значыць, я задам адразу першых 3 пытання, якія я ось праглядаў розныя чаты, там фейсбукі, там і так далей, якія больш за ўсё цікавяць людзей. Можа, яны не самыя такія прям цікавыя, але ж тое, што ёсць, то ёсць. Значыць, гэта першае. А потым пачнецца самае цікавае і самае галоўнае. То бок потым спісы, прадстаўнікі спісаў, спікеры спісаў пачнуць задаваць, у іх будзе магчымасць задаць 5 пытанняў паміж сабой. І час на пытанне і час на адказ будзе не абмежаваны нічым. Потым пасля адказа будзе магчымасць адрэфлексаваць. То бок гэта будзе такія дэбаты паміж сабой, размова больш, будзе час усё гэта абмеркаваць. Таму што вось тыя дэбаты, якія будуць там на Белсаце, напрыклад, ці на Еўрараду, яны таксама вельмі важныя, у іх там вялікія ахопы там і так далей, але там будзе трошачкі абмежаваны час і шмат чаго, мне вось, напрыклад, будзе шмат чаго не ведаю як. Значыць, гэта па-першае. Па-другое, значыць, глядзіце, я прапаную усім спісам таксама паўдзельнічаць у такіх дэбатах. То бок, практычна ў ўсіх спісах ёсць мае кантакты, спісацца. І гэтыя дэбаты мы можам зрабіць, напрыклад, у сераду і ў нядзелю. Вось, і рабіць іх 2 разы ў тыдзень. Ёсць магчымасць зрабіць, напрыклад, да тых же самых выбараў, там можа амаль там, я не ведаю, 6-7 дэбатаў такіх. Таму і можна рабіць, сёння будуць у нас 2 дэбата, чальцы аднаго спіса з другім і потым яшчэ аднім. Значыць, ёсць магчымасць у кожнага спіса, акрамя аднаго, я не буду казаць, што гэта за спіс, яны самі здагадаюцца, іх на нашым канале не будзе ніколі. Вось, гэта аўтарская ўсё-такі праграма, і таму я маю права, і чальцы Белпола маюць права вырашаць, хто будзе на канале, а хто не будзе. Таму прабачце. Вось, і будзе яшчэ таксама у чаце апытанка, то бок, вы не спяшайцеся адразу галасаваць, то бок будзе апытаначка, дзе вы зможаце аддаць свой голас, ці не голас, ці не аддаць. І ў канцы, калі скончыцца наша вось гэтая вось размова, вы таксама можаце аддаць свае галасы. І так, другі маі, у чаце тыя пытанні, якія ёсць, значыць, глядзіце, магчымасці задаць у мне іх не будзе, бо гэта ператварыцца там у бясконца. Таму, калі будуць прысутнічаць непасрэдна чальцы спіса, яны могуць таксама ў чаце адказаць на нейкія пытанні там і так далей. Вось, і зараз з намі будуць нашыя маладыя палітыкі, моладзь, скажам так. Гэта будзе спіс «Рух Воля» і спіс «Наступ». Ось, Мікіта Забуга і Євген Караулов. Вітаю вас, маладыя палітыкі. Адразу Євген ужо быў, можа, ў 2 складах КР, то бок ён опытны вельмі. Мікіта яшчэ не быў ні ў адным складзе. Таму мы зараз пабачым, як гэта будзе выглядаць паміж імі размова. Глядзіце, адразу я задам 3 пытанні, яны тычацца кожнага. То бок яны і адному, і другому, і паспрабуйце на іх адказаць. Гэта тыя пытанні, якія знайшоў у соцсетках, там тое, што людзей турбуюць. Значыць, пытанне першае. У чым вы бачыце рэальную функцыю, рэальную працу КР, у чым праблемы КР, і дзе вось той самы давер грамадзян, чаму яны так крытыкуюць там і так далей.
Вось чым павінен займацца КР, каб ён быў насамрэч цікавен грамадзянам Беларусі? Пачнем, можа, з больш опытнага Евгена Каролава. Прывітанне ўсім. Для нас Координаційна рада – гэта пляцоўка, праз якую можна змяняць стратэгію дэмакратычных сіл, калі даць ёй рэальнае паўнамоцтва і адказнасць. Адпаведна, мы бачым у Координаційнай радзе такую ролю координацыйную, як бы іранічна это не было. І таксама Координаційна рада вызнаецца нашымі міжнароднымі партнерамі, і это таксама нам надае моц у прасоўванні інтарэсаў беларусаў, абароне правоў беларусаў за межы і ў Беларусі. Праблема цікавасці Координаційнай рады, чаму такі нізкі давер? Ну, на самой справе такое амаль у кожнага, ну, як бы мы не парламент, але ў звычайных парламентаў это таксама. І прычына у тым, што парламент – гэта пляцоўка, да, у якой трэба дамаўляцца. І, адпаведна, часта кампрамісы могуць не задавальняць ніводны бок, але мы ўсе жывем у гэтым грамадстве, нам трэба неяк дамаўляцца. Дзякуй. Ну, але ж я тут трошачки ўставлю свой 5 копеек. Зараз праходзяць парламенцкія выбары ў Венгрыі, і там яўка такая просто капец. Ну, гэта так. Так, яўка будзе высокая, але ці будзе там вот праз 2 гады такі ж высокі давер, як яўка? Ну, побачым. Тое ж самае пытанне Мікіце. Ну, я так разумею, па-першае, дзякую вялікі за то, што запрасілі. Спадар Александр, з вами заўсёды прыемна сустракацца, дыскутаваць. Дзякую за ўсё, што вы робіце, за тую час і энергію, якую вы ахвяруеце. Наконт Координаційнай рады. Разумееце, прайшло 6 гадоў з моманту, пацярпела паразку наша рэвалюцыя годнасці. І за гэты час людзі, за гэтых 6 гадоў бясконцых дыскусій, лабірынтаў слоў, этой вот словеснай белетрыстыкі, людзі проста стаміліся ад всего этого. Это нормальная стомленасць. Вы вспомните першую Координаційную раду, якая была ў 2020 годзе заснавана. Это быў пад'ём, людзі далучаліся, людзі хацелі жыць у гэтым. Зараз зразумела, што Координаційная рада, яна ператварылася ў такі дыскусійны клуб, які, в прынцыпе, нічога не вырашае, нічога не прымае. І пра тую пляцоўку, як і казаў спадар Евген, так, яна можа быць той пляцоўкай толькі ў тым выпадку, калі будуць канкрэтныя стратэгічныя, агучаны канкрэтныя стратэгічныя мэты і задачы, па якім мы можам вярнуцца да хаты і вызваліць Беларусь. Інакш нават 4-я КР, яна будзе застанецца той аморфнай арганізацыяй, якая яна была дагэтуль. Так, добра, пачуў я кожнага з вас. А пытанне другое, якое таксама больш за ўсё тое, што я бачу у соцсетках. Вось, і на яго адказы я таксама пакуль не бачыў. Чаму людзі павінны ісці, ну не ісці, а заходзіць у сваю прыладу і галасаваць за выбары КР? Навошта ім гэта патрэбна? І, ну, я пра КР непасрэдна. І чаму непасрэдна, напрыклад, за ваш спіс? Таму што ўсе ведаюць, што, ну, Координаційная рада гэта, як і наш канал, яна таксама экстрэмісцкая структура, і могуць там і маёмасць забраць, і ўсё на свеце. То бок лукашыстам вельмі не падабаецца, што яна ёсць. Так? Нешта не ведаюць такое. Вось такой, чаму людзі павінны, калі будуць адбывацца выбары, зайсці ў гэту прыладу і прагаласаваць за якой-небудзь спіс, і ў тым ліку і за ваш. Евген? Мативируйте людей. Дадайте. Добре. Ну,
Так, па-першае, першыя вольныя выбары ў Каранцыйную раду адбыліся ў 2024 году, і як бы дагэтуль не было ніякіх зліваў, і гэта немагчыма, як запэўняе Павел Лібер і платформа «Тры сваны» гарантуюць бяспеку, і ну, як бы ніхто не ведае, як там і хто галасуе, ну, в сэнсе все галасуюць ананімна. І даведацца, што чалавек прагаласаваў, гэта немажліва. Плюс таксама платформа выпускаюць падрабязную там інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна, і ў мінулы раз нікога не арыштавалі, наколькі памятаю, ну і немажліва было гэта зрабіць. Вот. Сама пляцоўка унікальная. Да? Беларусаў за апошнія там 30 гадоў былі, вот, напэўна, толькі першыя выбары прэзідэнта вольныя, все іншыя збольшага былі сфальсіфікаваны. Такім чынам, як бы Каранцыйная рада, протапарламент, гэта прадстаўнічы орган, гэта адзіны орган і адзінае месца, як бы, дзе ў беларусаў сапраўды лічацца галаса, калі яны іх аддаюць. І чым больш людзей галасуюць, тым больш гэта нам надае сілы, моцаў прасоўвання павесткі праблем беларусаў, да? Тым ліку і на міжнароднай арэне. Першую чаргу. Конечно, да, у нас зараз няма улады унутры Беларусі, мы на гэта мала ўплываем, але мы можам уплываць на агульную павестку дэмакратычных сілаў і перамоваў з міжнароднымі партнерамі. Так. За нас трэба галасаваць, таму што, як мы ўжо колькі разоў прымалі заяву, адзіная стабільная фракцыя Каранцыйнай рады, але не толькі за гэта. Мы змагаемся за правы беларусаў, адстойваем іх, і наша агульная мэта – гэта набліжэнне зменаў у Беларусі. Мы актыўна працавалі і ў КР-2, і ў КР-3, нягледзячы на тое, што у нас было толькі 10% месцаў у КР, мы ўсё адно змаглі там прапановваць какие-то заявы, быць карыснымі, весці перамовы, хаця нават не ўваходзілі ў большасць. Мы прымалі заявы, адстойвалі правы, праблемы легалізацыі беларусаў, у прыватнасці ў Польшы, там, калі ў 24 году раптам змянілі парадак падачы на візы студэнцкі, мы змаглі ад Каранцыйнай рады, падрыхтавалі ліст, і потым дазволілі цэлы тыдзень людзям з Беларусі падавацца на візу нават без запісу. І галасуючы за нас, гэта надае нам моц. Евген, тое, што вы рабілі, я лічу, што будуць нейкія пытанні, вы гэта абмяркуеце. Вось. Добра, што там вы рабілі. Аб гэтым я лічу, што падрабязней мы потым як бы ці вы распавядзеце, ці яшчэ неяк інакш. Тое ж пытанне, Мікіта. Ну, глядзіце, чаму людзі павінны ісці? Пачнем з таго, што беларусы ўвогуле нікому нічого не павінны. То бок я таксама, як грамадзянін Беларусі, я раздзяляю гэты песімізм. Таксама да апошняга часу бачыў нерелевантнасць удзелу, но в той же самый момент я разумею, што без палітычнага крыла, без легалізацыі воля, як руха воля, як той структуры, якая надасць нам мандат вызваліць Беларусь, сённяшнім часам гэта зрабіць немагчыма. Таму я прашу нашых сторонникаў, нашых светлых людзей, пасіянараў, якія разумеюць, што без волі, без сілы не будзе волі, прыйсці прагаласаваць. Не гледзячы на весь песімізм, мы разам зробім ўсё магчымае і немагчымае, каб вызваліць Беларусь, каб вярнуць нашых братоў і сясцёр да хаты, гэтых сотні тысяч выдаўленых людзей, і вызваліць Беларусь з гулага, які зрабіў лукашысцкі рэжым. Дзякуй. Дзякуй. Канешне, складанае вельмі пытанне. Вось, апошняе ад мяне. Тут у чаце пытанняў кашмар. Значыць, зараз падзяліліся АДМ-сілы па пытанню санкцый. І вось у меня пытанне такое. Беларусь вось зараз застаецца істочнікам пагрозы не
только ў краіне непасрэдна, так? Там, ну, усе ведаюць, што ідуць арышты. Вось сёння толькі колькі было напісана, каго арыштавалі ўсё апошні час і так далей. Але яна яшчэ з'яўляецца пагрозай і для стран еўразвяза. Гэта і вось гэтыя шарыкі, якія ляцяць, гэта імігранты на граніцы, гэта і дроны там час парой злетаюць. Ну, карацей, і зараз яны таксама і пра ядзерную зброю там нешта распавядаюць. І вось Лукашенко недавно заявіў, што мы рыхтуемся да вайны, там і так. То бок заўсёды такі істочнік напружвання. І вось ваша пазіцыя як будучага, калі пройдзеце выбары, чальца КР, ці зараз, ну, скажем так, вось ёсць две пазіцыі, ці пагадзіцца з тым, што трэба здымаць санкцыі, трэба вызваляць людзей, трэба неяк дамаўляцца з Лукашенко там і так далее. Ці і неяк папытацца з гэтай рэпрэсіі скончыць. Ці, напрыклад, размаўляць з еўрапейскімі партнёрамі і з амерыканскімі, у тым ліку, якія зараз здымаюць больш санкцый, каб больш ціснулі на рэжым. Вось ваш адказ можа быць складаны, але ж мне цікава яго паслухаць. Евген? Так, ну, агулам наступ супраць санкцый дзеля санкцый. Санкцыі, якія не ўбудаваны ў стратэгію гандлю і пераходу, абслугоўваюць у першую чаргу сімвалічную паездку лідараў міграцыі, прапаганду рэжыма, а не інтарэсы беларускіх грамадзян. Таму нашы прынцыпы па санкцыях як бы такія. Санкцыі патрэбны, але толькі як частка выразнай палітычнай здзелкі. Кожнае ўзмацненне, кожнае змяшчэнне павінны быць прывязаны да канкрэтных і правяральных крокаў рэжыму. Мы падтрымліваем персанальныя кропкавыя санкцыі супраць тых, хто прымае рашэнне аб рэпрэсіях і ўцягванні Беларусі ў вайну, але выступаем супраць пашырэння сектаральных санкцый без яснага палітычнага зместу здзелкі. І мы лічым памылкай аўтаматычна патрабаваць яшчэ санкцыі пасля кожнага кроку рэжыма, не прапаноўваючы партнёрам зразумелыя выразныя карты, мапы стратэгіі, як праз гэтыя санкцыі прыйсці да перамоўнай пазіцыі і пераходу. Ужо цяпер частка вызваленых палітвязняў і зменняў у кантактах захаду з Мінскам адбываецца ў фармаце санкцыю абмен на людзі. Таму наш падыход не хаваць гэтага, а дамагацца празрыстых, максімальна кантраляваных грамадствам партнёрамі здзелак. Для нас важная зразумелая цаны выкуп, а не афармленне іх кулуарнай дамоўленасці. Дзякуй за адказ. Сябры, я каментаваць нічога не буду. І дадаваць пытанне таксама не буду. Вы потом маеце магчымасць паміж сабой гэта все зрабіць. Мікіта. Пытанне было, ці дамаўляцца з рэжымам, я правильно разумею? Ну так, санкцыйная палітыка, то бок ціск, ці дамаўляцца, ці здымаць, ці перамовы. Глядзіце, шаноўна, я ўжо ў супраціве больш за 20 гадоў рэжыму. То бок, калі вы мне назвалі маладым, то вялікі вам дзякуй. У мяне сын аднаго ўзроста з спадаром Евгеном, амаль што. Таму я ведаю адно, што без сілы, на жаль, рэжым нас не ўспрымае. То бок, ён усіх гэтых гаваруноў, якія майстроў славеснай белетрыстыкай, ён не видзеў мікраскоп. Ён баіцца толькі арганізацый кшталту БВА, ПКК, 15-14, ТУР і іншых беларусаў, якія змагаюцца ў падроздзелах ВСУ. Вось гэта ён баіцца. Што датычыцца дамаўляцца, не дамаўляцца, ну, разумееце, з тэрарыстамі дамаўляюцца. Пытанне только, ці сам ты з'яўляешься сілай, з якой можна дамаўляцца. Таму што тая карціна, якую мы бачым зараз у дым-сілам, ну, на месцы рэжыма я б нават... Нема сэнсу дамаўляцца з тым, хто сабе нічого не прадстаўляе, хто не прадстаўляе сабой сілу. Што датычыцца санкцыйнай палітыкі, зразумела, яна павінна быць накіравана не на беларускі народ, а павінна быць накіравана кропкава менавіта на тых злодзеяў, якія парушылі прысягу,
якія займаюцца геноцидам народа, якія геноцидам нашай нацыі, якія прэсуюць нашых грамадзян, якія парушаюць правы, на іх павінны быць накіраваны гэтыя санкцыі, каб кожны ведаў, што як толькі ён пераступіць закон, ён як мінімум пападзе ў чорную кнігу Беларусі, і як вынік ён окажется ў турме. Конечно, мы не будем ему заливать там хлоркой унітазы і там яго катаваць, як ён гэта робіць, але дакладна ён адседзіць свой тэрмін. І той же самы момант, кожны афіцэр, кожны сержант, кожны жаўнер, які захаваў сябе, сабатуе вось гэтыя ўсе прыступныя прыказы, захаваўся на светлай старане, ён павінен ведаць, што у будучым ён знойдзе сваё месца ў нацыянальнай беларускай Беларусі. Таму санкцыі кропкава, дамаўляцца только з пазіцыі сілы. Дзякую. Так, вы адказалі на мои пытанні, і калі вы адказвалі на гэтае пытанне, я лічу, што вы ўжо больш-менш понялі наратывы кожнага. І таму я прапаную зараз перайсці да вашых пытанняў. І першае, Евген, мы ўжо распачалі з цябе. Першае пытанне да Мікіты. Слухаем. Да, у меня спочатку будет питание, связанное с самим выборчим списом воли. И на выборах КР-3 у вашем списе было 18 человек, з іх на бегучих выборах ідзе толькі 4 от вашего спису. И закономерное питание, что такое блок «Рух воля», як оцениваете працу фракции и як вырашылі узначаліць гэты спіс выборчы? Еще раз повторите питання, чому я вирішив узначальний спіс? Что такое блок «Рух воля», як ацэньваеце працу фракцыі, чаму вырашылі яго ўзначаліць? Пытанне ўзнікла, таму што на мінулых выбарах у вас в спісе было 18 чалавек, і з іх на гэтых выбарах у вашым спісе засталось только 4. Ну, глядзіце, спадар Кузь, мой пабрацім, добраахвотнік, ветэран вайны, ён выканаў сваю працу. Я зараз не буду ацэньваць гэту працу. Я думаю, што ён зрабіў усё магчымае, што было на той момант у тых рамках, якіх ён быў, і з той колькасцю дэлегатаў, якія былі абраныя. Таму зроблена, скажем так, не так шмат, як мы планавалі гэта зрабіць. Было шмат розных перапонаў, якія не дазвалялі нам данесці нашы думкі, арганізаваць працу. Былі перапоны ў адміністрацыйным фармаце, людзі адказваліся праходзіць паліграфы, не было пэўнага давера. Таму сённяшнім часам у нас заходзіць больш прыхільнікаў, мы будем працаваць больш актыўней са сваімі выбарцамі, каб в итоге нам мець большасць галасоў і каб мы маглі задаваць павестку. Менавіта павестку, звязаная з мілітарнай, парамілітарнай тэматыкай. Што мы зрабілі? Шмат зрабілі. І ў першую чаргу мы зразумелі, што такое КР, і як нам правільна працаваць у КР. Так, каб перамагчы і вярнуць беларусаў у Беларусь. Так, тут яшчэ было пытанне, што такое «Рух воля». «Рух воля» – гэта арганізацыя, якая ставіць сваёй мэтай задачай дэакупацыю Беларусі, вызваленне Беларусі ад гібриднай акупацыі, ад калабарантаў, якія незаконна захапілі ўладу і яе ўтрымліваюць. Калі коротка. Добра. Евген, будзе якая рэфлексія на гэты адказ? Напэўна, не, можам.
Добра. Ну, у меня будет Микита. потом еще питание, связанное эту тематику, но я думаю, что мы Не-не, по одному... еще 4 питання у тебя есть. Вот 4 питання у Ну тебя так, ще есть, але я их мне не одразу красть все не 5 буду. сказать. Не, зараз чарга Микиты тебе. Добре. Може ви, калі будете адказваць на пытанні, яны ж могуць змяніцца, то таксама неяк. Вы, можа, нешта такое пачуеце, што ўнесеце нейкія карэктыроўкі там і так далей. Таму зараз прапаную Мікіце задаць. Ну, могу просто удакладніць сваё пытанне з улікам пачутага. Удакладні. Я не буду абмяжоўваць нікого. Добра, я як бы это другое пытанне хутчэй, но оно вельмі цесна павязана. Не, давай, Євген, давай Добра, так. давайте, Мікіта. Калі гэта другое пытанне, гэта другое. Мікіта, прапаную задаць пытанне спісу наступ. Глядите, господар Евген, у пресс-релизе вашем стоит мета вернуть право беларусам жить у себе дома, дословно. Адсюль у мяне пытанне, як у сягонняшніх рэаліях вы збіраецеся гэта зрабіць, менавіта вось як вярнуць насільна выдаўленых з краіны нашых грамадзян, беларусаў, вярнуць іх да хаты, і як вызваліць нашых братоў і сясцёр з ГУЛАГа, які сёння рэжым стварыў у рамках вось наших межаў Рэспублікі Беларусь. Я па шчырасці вам дапамагу. У мяне ёсць некалькі варыянтаў адказаў. Першы варыянт дамаўляцца з рэжымам, так як вот прапісана ў вашай праграме. Потым Б фінляндызавацца. В зрабіць гэта праз ДНК любві. Г пачакаць, пакуль за нас гэта зробяць немцы, амерыканцы і іншыя еўрапейцы. І Д іншае. Можа будзе свой які адказ. Ну, дзякуй за дапамогу, можа у Єна ёсць свой адказ. ДНК любві не зусім зразумеў. Ось, але адказ такі, што ну, праз дыпламатыю, як мы пазначаем у сваёй праграме, праз дыпламатыю неяк дамаўляцца. Это будзе, конечно, доўгі працэс, але ўжо зараз як бы мы бачым, што дзякуючы адміністрацыі Трампа там некаторых людзей вызваляюць, і мы павінны карыстацца ўжо гэтым санкцыйнымі механізмамі. А вы як у гэтым? Прычым тут Трамп і вы? Мікіта, мы не перабіваем. Євген адказвае, потым рэфлексія будзе. Євген. Мы пазначаем, што ў КР ёсць магчымасць влиять на повестку дэмакратычных сілаў, нас прызнаюць міжнародныя партнеры як прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл, і мы можам выкарыстоўваць гэты нашы мажлівасці для прасоўвання менавіта такой спробы вырашэння гэтага канфлікта, рэвалюцыі будучыні Беларусі. І мы ўжо працуем, як бы удзельнічаем, ну, як фракцыя наступ, удзельнічаем у стратэгічных дыалогах і у іншых такіх вось актыўнасцях прасоўваем ідэі. Дзякуй. Вось зараз рэфлексія на адказ. Ну, я просто разумею, што у дыпламатыі павінна быць як мінімум две стараны. Я так разумею, рэжым і нехта з іншай стараны, дыпламатычныя сілы, так? Но, як я разумею, дыпламатычныя сілы, ну, ніхто не чуе. То бок, ніхто за стол не садзіцца размаўляць. Як яшчэ раз падкрэсліваю. Таму, ну, мне не зразумела, якімі... Можна, конечно, тут накидывать пуха вот этими агульнымі фразамі, дыпламатыі, але калі нават казаць пра дэталі, якім чынам дыпламатыі можна вярнуць хаця бы тых ж самым палітвязней или вярнуць беларусаў на радзіму, калі вас не чуюць ужо на працягу там 32 гадоў.
Ну, можна удакладніць канкрэтна, якія крокі вы збіраецеся рабіць? Ну, я ж кажу, у тым ліку пра стратэгічны дыялог, які ў нас ёсць з амерыканцамі, з Еўрапейскім саюзам, групу па палізняволеным, там і зараз ідуць вызваленні. Ад нас, напрыклад, там удзельнічала, там сярод этой групы удзельнічала Лана Гібрамрям, якая з'яўляецца сяброўкай фракцыі наступ. І нас не чуюць, але, нас чуюць, і у нас ёсць мажлівасць вось пра гэтай групы удзельнічаць. Няма пытання больш. Дзякуй за адказ. Еўген, твоё пытанне да Мікіты? Так, вяртаючись да блок-волю, фракцыі блок-воля, у КР3 фракцыя блок-воля апынулась самай нестабільнай фракцыі. Праз пару месяцаў склаў мандат лідар Максим Денисевич, потым праз канфлікты сышлі з фракцыі Сергей Кідышка, Сергей Петрухін, Карына Маліноўская адмовілася ад мандату, потым была праблема з сыходам, не сыходам цалай фракцыі, Александр Квачко заявіў, што сышоў, потым не сышоў, абвінавацілі іншых сябраў блок, што яны захапілі фракцыю, урэшце рэшт яны засталіся, але Александр Квачко ўсё адно праз пару месяцаў сышоў, і фракцыя складалася ўсяго толькі 6 чалавек, але і такой групоўкай вы не змаглі дамовіцца паміж сабой. Адпаведна, пытанне, якая была зроблена праца над памылкамі, як фарміраваўся новы спіс, і ці гатовы вы да супрацы з іншымі? Глядзіце, па-першае, я не магу адказваць за памылкі іншых чальцоў. Я у волі толькі з чалец волі з прошлага месяца. І мне цяжка зараз адказваць за спадара Куся і за іншых чальцоў волі, але наколькі я ведаю, што гэта не было беспадстаўна. То бок воля прапаноўвала канкрэтныя рэзалюцыі, прыняць канкрэтныя рэзалюцыі, звязаныя з вайсковай тэматыкай. Гэтыя рэзалюцыі не падтрымліваліся, сабатаваліся. Таму, як я ўжо казаў, наша сённяшняя задача як мага большым складам зайсці ў КР і каб выправіць гэтыя памылкі. Не памыляюцца, спадар Еўген, толькі тыя, хто нічога не робіць. Еўген, будзе якой каментар? Так, конечно. На самой справе это не зусім так. Наколькі памятаю, толькі адну прапанову фракцыі блок-воля не прынялі. Гэта прапанову наконт паліграфа, усе іншыя. І пра ўтварэнне беларускага войска, рэзалюцыя пра акупацыю, стварэнне міжведамственнай камісіі, стварэнне камісіі па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. Гэта ўсё было створана, і блок-воля быў у большасці з каманды Латушкі Рух за свабоду, і мог збольшага заўжды найбольшая фракцыя ставала на боку волі ў спрэчках, і адпаведна павінна ж быць нейкая палітычная адказнасць, так? За ваш спіс у мінулы раз людзі галасавалі, і ў выніку апынулі шмат праблем, які я пералічыў, і спіс гэты зноў ідзе на выбары. Таму такое пытанне ўзнікла, наколькі будзе стабільная фракцыя ў гэты раз. Глядзі, Еўген, тут я уже ў выніку павінен умешацца, таму што насамрэч Мікіта не быў чольцам волі, і ён многа чаго не ведае. Але што ты зараз кажаш, шмат чаго насамрэч гэта твоё ўспрыяцце. Я не буду зараз адказ даваць на гэтае пытанне, таму што мы тут не для таго, каб я з табой у дэбатах быў. Таму рэакцыя понятна на адказ Мікіты. І прапаную задаць Мікіце ўжо сваё пытанне. Вернее, Мікіце задаць пытанне Еўгену. Дзякуй. Так вось, вы казалі пра прапановы волі. Адна з прапаноў была гэта стварыць міжведамственную вайсковую камісію з Координаційнай рады, з АПК і ОСЦ, офіс Світланы Георгіївны Ціхановскай, якая па нашай ініцыятыве была створана. І у мяне пытанне,
Ось ви у своїй программе пишете, в 5 пункте, что необходное для обороны профессийные войски. Магчимость профессионального войска, ну там я не буду весь пункт зачитывать, а як так відбувається, що ви за національне військо професійне, а самі виставили на то, каб на голосовании выставили то, каб скасовать эту комиссию. Уже Так, принято при тым. Ну, я проверю нашу программу. У нас 5 пункт беларуская дыяспора як палітычная сіла, і про войска, здаецца, там не было нічога. Ось. Магчыма, Але гэта ў агулам- каштоўнасцях ваших, або там трэба забіць, ну, магчыма, это з адного з гэтых дакументаў. Ну, так дакладна там написано про войска. Для обороны там... Я могу зараз перечитать, знайти этот документ, але он докладно прописан. Нет, ну, про войска у нас няма, тому що і наша тематика у нас як бы не можем за это выступать, але агулам, па-першае, гэта прапанавала ліквідаваць нарады фракцыю, гэта калектыўны орган лідараў фракцыю і лідараў камісіі ў Координаційнай радзе. Прапанавала ліквідаваць эту камісію, таму што яна як бы нічога не зрабіла за гэты час. Там у прапанове было напісана, што камісія павінна справаздачыцца кожныя 3 месяцы, не было ніводнай справаздачы. Таксама выступілі на паседжанні нарады фракцыі сябры гэтай міжведамственнай камісіі Павел Мар'еўскі і Віталій Лакотка, якія сказалі, што гэта камісія была спачатку трохі актыўная, там і ёй займаўся Александр Квачко, але там на гэтым праца як бы скончылася. Яна больш не дзейнічала і ні разу не прадставіла справаздачу для Координаційнай рады. Таксама нам сябры камісіі нават не разумелі, што ў нас ёсць 2 камісіі. Ёсць адна камісія ў межах Координаційнай рады, камісія па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. А таксама вось гэта міжведамственная камісія, яны не зусім даже спачатку разумелі, пра якую камісію мы кажам. Вось, у выніку яны таксама падтрымалі і галасавалі за то, каб яе ліквідаваць. За гэта прагаласавала большасць Координаційнай рады, і мне здаецца, гэта правильно прызнаваць свае памылкі, там выпраўляць іх, калі нешта не працуе, таксама уберагчы Координаційную раду 4 ад вот этого груза рэчаў, які не вельмі не працуюць, і не перадаваць ім, а ўжо зараз прыпыніць іх. То бок вайсковая камісія, якая займалася стварэннямі нацыянальных падроздзелаў, вас перагружае? Мы не ведаем, чым яна займалася. Мы нічога пра яе не чулі. Нам ні разу не было прадстаўлена справаздача. Як бы сябры гэтай камісіі ад Координаційнай рады сказалі, што яна як бы нічого не рабіла. Ну, таму з'явілася эта прапанова яе ліквідаваць, і тым ліку таму яны самі галасавалі за яе ліквідацыю. Ну, ці прынамсі не былі. Вы разумееце сэнс таго, што вы зрабілі? Гэта міжведамственная камісія. То бок у яе склад уходзяць чальцы ОПК, АПК, ОСЦ. То бок калі, напрыклад, тыя ж самыя чальцы Координаційнай рады, якія ў склад увайшлі, не справаздачыліся, вы мелі права запытацца аб тым ж самым у дэлегатаў АПК, прадстаўнікоў АПК і Мы офісу. не маглі, таму што мы нават не ведалі яе склад. Нам нічога пра яе больш не казалі. І таму вы вырашылі яе І на гэтым ліквідаваць. все скончылася. Ну, у нас былі там нашы Таму вы прадстаўнікі, вырашылі яе які ліквідаваць. былі не супраць таго, каб ліквідаваць гэтую камісію. А давайте я ўжо скончу гэтую беседу. Так, таму што насамрэч усе такія камісіі, у якой бы краіны яны не былі, яны не справаздачацца, таму што гэта праца з'яўляецца не публічнай. Гэта па-першае, па-другое, якраз гэта і тычылася потым паліграфа.
чаму і прапанавалі паліграф, каб потым Александр, нет, я дадам. Там у прапанове было написано, па-першае, што яна будзе справаздачацца кожныя 3 месяцы. Па-другое, ўсё ж таки не мы вырашалі, там не наступ, не сакратарыят, это вырашыў агульнае паседжанне Коордынацыйнай рады. Добра, але ж я кажу, што прапанова была якраз, што яна будзе справаздачацца, але якраз на той момант падыходзіла вось гэтая прапанова па паліграфу. Ну, мы гэта скончым, тое, што было, то было. Гэта ўжо ўсё. Зараз мы больш кажам пра КР-4. І так, гэта ўжо... Я не згодны ўсё-такі. Як жа палітычная адказнасць за свае дзеянні і гэтак далей? Як жа палітычная адказнасць? Ты мяне зараз пытанне задаеш? Ну, это такое рытарычнае трохі пытанне, напэўна, але ўсё ж такі мы былі ў КР-3, у фракцыі «Бок волі» і наступ. На рытарычнае пытанне звычайна не адказваюць, гэта па-першае, а па-другое, ну, калі казаць пра якраз пра адказнасць, то пытанняў столькі шмат да ўсякіх розных, і ў тым чысле да вашай фракцыі, што гэта не мэта гэтага эфіра, вось пра палітычную адказнасць, таму што шмат пытанняў, вельмі шмат. Я даже зараз чат бачу, і там пытанняў столько, што мама не гаруй. Это пра палітычную адказнасць. І таму ўсё ж таки прапануем, мы зараз кажам пра КР-4. Вось. І далей пытанне, ад каго ёсць. Я ўжо заблытаўся, хто з вас там адказвае. Боже мой, колькі пытанняў прагучала. Бо нас уже чакаюць, скора будуць іншыя людзі. Таму у нас яшчэ ёсць час. Пытанне ад Евгена непасрэдна Нікіці. Добра. У праграме Руха Воля пазначана, прызнаючы факт гібриднай акупацыі Беларусі, Расійскай Федэрацыі і палітычнымі групоўкамі калабарантаў і імкнучыся да вызвалення радзімы, Рух Воля ставіць перад сабой наступныя задачы. Ну і гэтак далей. Але далей вы пішаце распрацоўка канцэпцыі падрыхтоўкі вайсковых кадраў вышэйшай кваліфікацыі, які гарантуюць непрызнанне анексіі Беларусі Расійскай Федэрацыі, як і непрызнанне Беларусі ў якасці пратэктарата Расіі ці Кітая. І пытанні такія. Ці з'яўляецца Беларусь незалежнай краінай? Калі не, то як Беларусь здабыць сваю незалежнасць? І які статус у Беларусі па меркаванню вашага спіса? Ну, гэта канкрэтна ў праграме запісана. Вы самі адказалі на маё пытанне, працытаваўшы нашу праграму. Наша краіна акупавана. Я думаю, только сляпы гэта не разумее, чалавек абсалютна бескрытычнага розуму. Сёння краіна акупавана, сёння знаходзяцца базы ворага на тэрыторыі нашай краіны. Сёння ідзе канкрэтны геноцид нашай нацыі. Паступовы, мягкі, праз мову, праз рускі свет, так называемы, праз медыа. Зразумела, што сёння стаіць калабарант, імя якому Лукашенка, пры ўладзе. Той ж самы Кадыраў, толькі, можа, трошку з большымі паўнамоцтвамі. І тут ачевідна, які статус. Краіна акупавана. Де юра і де факта. Ну, де юра, якби ми пакуль што маем права голаса у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і так далей, але мы разумеем, што поўны кантроль сёння захоўваецца са стараны Расіі. Таму ёсць задача вярнуць Беларусь у сям'ю еўрапейскіх народаў і зрабіць Беларусь беларускай. Евген? Зразумелы адказ. Добра. Зразумелы. Мікіта, Евгену пытанне? Ну, я па шчырасці перачытаў і праграму, і вось вашу трэба зрабіць, і вашы каштоўнасці. Вось там напісана даслоўна, что вы ставите мэтай трансформацию режима и переход до новой конфигурации улады. Отсюда вот у меня просто чалавечае пытанне. Ось мы асабіста, прадстаўнікі волі, лічым, што рэжым Лукі трэба просто знішчаць, прыбіраць, а вы збіраецеся яго трансфармаваць.
Ось, калі ласка, прасвяціце мяне і маіх прыхільнікаў во што канкрэтна вы хочаце трансфармаваць гэты рэжым і зрабіць яго там больш софт рэжымам ці як? І пытанне. Трансфармацыя. Во што і куды? Ну, мы як бы так лічым, але гэта не значыць, што это як бы рэалістычна, да? Но мы бы верым, што мажліва, да, праз як бы як іншыя рэжымы змяняліся, яны ішлі праз розныя этапы трансфармацыі, і ў бягучай сітуацыі, як бы калі мы бачым, што гэта адзін з мажлівых варыянтаў. Назовите мне хотя бы один. Ну, мы бы як бы таксама хацелі знішчыць рэжым, але нават у бягучай сітуацыі, калі пачалась, ну, напрыклад, да, ўварванне Расіі ва Ўкраіну, то Ўкраіна там не адпраўляла свае войскі ў Беларусь, там не дазваляла беларускім добраахвотнікам заходзіць на тэрыторыю Беларусі, хаця расійскія добраахвотнікі заходзілі на тэрыторыю Расіі, і мы, ну, разумеем, што, ну, як бы зараз жа не знаходзіцца ў стане вайны Беларусь там з краінамі Евросоюза, да, напрыклад, і ну, як бы бачна, што Еўрапейскі Саюз, там НАТО не гатовы да какого-то сілавога ўмяшальніцтва у справы Беларусі, да. Ну, напэўна, все мы бы хацелі, да, чтобы Трамп там разбомбіў Москву, як Тегеран, там, умоўно, или там выкраў этого Путина, и мы все, ну, як бы это все скончилось, там вернулись домой, смогли бы будаваць вольную Беларусь. На жаль, у бягучай сітуацыі, ну, мы не бачым, што заходнія лідары гатовы да вось такіх сцэнароў, таму мы выступаем за як бы перамовы там мажлівыя, і галоўнае это выратаваць, спасці людзей. Евген, а ты, оказывается, экстремист. Вы не отказали на мое пытанне. Мое пытанне было простым. Ці вы збіраецеся прыбіраць рэжым, для гэтага рабіць пэўныя дзеянні, ці вы збіраецеся яго трансфармаваць? Так адно іншого не выключаюць. Праз трансфармацыю зможам яго і прыбраць. Дзякуй. Прымаем адказ, які ён ёсць. Я лічу, што ёсць людзі, які гэты адказ задаволіць, ёсць людзі, які гэты адказ не задаволіць. То бок у нас розныя меркаванні. Вось. І па апошняму пытанню, я так понял, правильно? Евген, прапаную апошняе пытанне, і потом у вас будзе па 3 хвілінкі на сваю прамову, каб, ну, неяк звярнуцца да гледачоў. Праграме напісана ўзмацненне санкцыйнага ціску на прадстаўнікоў бізнеса, але дзеля чаго ўзмацняць ціск на звычайных бізнесменаў, калі гэта фактычна знішчыць незалежны беларускі бізнес, і нашы прадпрымальнікі заўжды будуць прайграваць у канкурэнцыі з іншымі. Ну, мы уже казалі пра кожны выпадак індывідуальны, трэба глядзець на кожны кейс. Вы лічыце, што прадпрымальнікі, якія працуюць на беларускай ВПК, якая сёння забівае дзетак. Вось зараз я знаходжуся ў сябра, які кожнага вечара сваю малодшую дачку 6гадовую засоўвае ў падвал. І вы лічыце, што гэтым прадпрымальнікам, якія дапамагаюць беларускам ВПК, які 100% працуе на расійскі ВПК, дасылае снаряды, шасі для ракет, ось яны не заслужваюць санкцый? Мы кажам канкрэтна пра кожны выпадак. Ну, у вашай праграме як бы напісана агульна, да, і таму не зразумела, там, як там дапамогуць умоўна санкцыі на секонд-хенд ці іншыя рэчы, такія, якія напрамую не звязаны з ВПК. Про секонд-хенд ніхто не кажа, шановны. Сёння краіна, 65 краін у стане вайны, прямо ці ўкосна. Сёння палітыка – гэта вайна, а вайна – гэта палітыка. Як сказаў Клузевіц, вайна – гэта працяг палітыкі, калі іншымі спосабамі гэта вырашыць немагчыма. Таму мы зараз у гэтым стане.
І все, што датычна сітуацыі, калі мы можам гэту вайну спыніць, беларусаў вярнуць да хаты, вызваліць нашу краіну, усе санкцыі, якія гэтаму дапамогуць, вось гэтыя санкцыі будуць уведзены. Все ў рамках правового поля будзе. Нікога просто так беларуса, які там плаціць падаткі, робіць сваю працу, не звязаны з рэжымам, яго ніхто чапаць не збіраецца. У нас іншых беларусаў няма. Нам Ілон Маск не прывязе іх з Марса. Таму працуем з тым, што ёсць, але кожны прадпрымальнік, які будзе спрыяць рэжыму, захаваць сваю ўладу, якую незаконна захоплена, будзе парушаць Канстытуцыю ўжо 5 раз изнасилованную рэжымам, то, конечно, павінен ведаць, што ён панясе санкцыі. Гэта ж зразумелыя рэчы. Навошта нават пра гэта гаварыць? Ну, як чалавек, які трошачкі разбіраецца, як санкцыі вводзяцца і так далей, я магу толькі адно дадаць, што санкцыі весці вельмі складана, і трэба просто так вось падаць спіс і ўвесці санкцыі, гэта немагчыма. Трэба 100% даказуха, што ідзе ўдзел у вайне. І даже калі такая даказуха ёсць, і то іх складана ўвесці. Але ж наколькі мы ведаем, Белполу гэта ўдаецца вельмі добра. Удаецца, але ж не ўсё, могу сказаць, шмат чаго удаецца, і над гэтым ідзе праца. Добра, апошняе пытанне Мікіце да Яўгена, і мы скончваем нашы дэбаты. Дзякуй. Зараз хвіліначку. У вас у сваіх каштоўнасцях вы канкрэтна пішаце. Зараз хвіліначку я іх зачитаю. Так. Хвилиночку. Так. Я просто хочу додать, Александр, вы как бы написали... Что, Евген, додай. Да, вы обещали как бы не улазить своими комментариями, а тут часто кажете как бы и причем бок как бы одного бока. Да? То, как бы, коли обещали уже не улазить, то коли ласка не улазьте. Евген, пробач. Евген, справа ў тым, я не прав зараз, так, але ж справа ў тым, што ты якраз да мяне пачаў звяртацца, і я тебе адразу казаў, што давай вось мы кажам пра выбары, пра гэта і так далей, у якіх я не ўдзельнічаю. Меня не чапайце. Усё. Таму я зараз прабач, што я ўсё... пра санкцыі я просто сказаў, як ёсць, насамрэч. Не ў чый-то бок. Я просто ведаю, я сказаў, як яны вводзяцца, насамрэч. Усё, апошняе пытанне. Вы ў сваіх каштоўнасцях прапісалі, што прымяненне гвалту індывідамі дапушчальны толькі ў межах фізічнай самаабароны, абароны сваёй прыватнасці, маёмасці, абароны праў на свабоду. То бок, вот растлумачце мне, чалавеку, як і іншым там тысячам людзей, якія страціў сваю прыватную ўласнасць, які страціў сваё права на свабоду, права на перамяшчэнне і так далей. Ці сёння ёсць у нас ужо, як у нацыі, права на прымяненне гвалту? Калі супраць рэжыма, то, конечно, ёсць. Супер. Тут мы з вами прямо сходимся, то бок маладзёвы наступ за то, каб фармаваць агульнанацыянальны супраціў. І нават... я бы... Глядзіце, Мікіта, першае, я бы хацеў, просто у нас не было уступного слова, але я хацеў бы, я планаваў на пачатку сказаць, па-першае, вам дзякую, тому што вялікі за ваши проекты пашпартную Беларусі і геральдычная рада мяне асабіста, прынамсі, вельмі ўражвае працы іх і што вы робіце.
Вось агулам што самой справе каштоўнасці то нашы збольшага падобныя, таму што рух воля і для нас для спіса наступ таксама воля адна з найвышэйшых каштоўнасцяў. Вось, але на жаль у КР3 нас не атрымалася сябраваць з Александром Квачко, і з іншай фракцыі я веру, што і Александр Кабанов шчыра намагаўся там часам разабрацца ў усіх унутраных працэсаў, але на жаль за Александра Квачко у нас это не вельмі атрымлівалася. Я разумею пазіцыю іншых сябраў яго фракцыі, калі нашых б'юць. Вось, але агулам мне здаецца, што да, справа нас больш агульнага. Вы готовы пройсці поліграф, калі што? Асабіста. Трэба вывучыць гэтае пытанне, але, напэўна, можна было бы. Колькі вам часу даць на вывучэнне? Так, ужо пашлі пытанні не па выбарах КР, прабачце. Гэта я лічу, што вось я так лічу, мне так падаецца, што абодва спіса будзе у КР, абодва спіса имеюць сваіх прыхільнікаў, і таму гэтыя пытанні там будуць уже падымаць тыя людзі, якія туды пройдуць. Ці падымаць, ці не падымаць. А у вас ёсць па некалькі хвілін на прамову сваю, каб да гледачоў звярнуцца. Такая піар-акцыя. Евген, пачынаем з вас, як пачыналі. Можа даць ужо слово Мікіце забуду, таму што я цэлы стрым пачынаю. Мне здаецца несправядлівым да нас абодвух. Ты глядзі, як ён пачаў. Мікіта, калі прапануюць, трэба карыстацца. Дзякуй. Я б хацеў сваім грамадзянам, сваім братам і сёстрам беларусам сказаць простыя словы. Сёння цяжка, і нам усім цяжка. Мы ўсе выжываем, мы ўсе на чужбіне. Тыя нашыя грамадзяне, якія ўнутры, яны таксама пад страхам, пад гнётам. Яны разлічваюць ад нас пэўных крокаў. Не вось гэтай дэмагогіі, якая ўжо гэтых лабірынтаў слоў 6гадовых, якія проста заганяюць дэпрэсію не толькі з'ехаўшых, вымушана з'ехаўшых, але і ўнутры Беларусь. Яны вельмі на нас разлічваюць. У нас, як гісторыя паказвае, ёсць усе магчымасці сёння, каб дапамагчы і каб арганізаваць агульнанацыянальны супраціў. Не на словах, а на справе. Таму для нас персанальна КР – гэта пляцоўка атрымаць ад беларусаў, смелых пасіянарыяў мандат на то, каб зрабіць сваю нацыянальную беларускую вызвольную армію, якая зможа конкретнымі крокамі, як унутры Беларусі, так і звонку вызваліць нашу краіну. Мы не хочам ваяваць, бо кожны, хто прайшоў баявыя дзеянні, разумее, што вайна – гэта кроў, гэта страх, гэта я зараз не пра гэта. Я хацеў сказаць, што давайте зробім так, каб не праз словы, а праз дзеянні рабіць і вызваляць нашу Беларусь. Таму што будзе цяжка, рэжым так не здасца, гэта зразумела, што ён прыйшоў надоўга. Яго дыпламатыяй не скавырнеш. Таму, калі ласка, шаноўныя, знайдзіце магчымасць і прагаласуйце за блок, за нашу фракцыю, за наш рух воля, каб нам максімальна атрымаць магчымасці ў Коордынацыйнай радзе прасоўваць нашыя мілітарныя, парамілітарныя і іншыя пытанні, якія будуць звязаны з вашай менавіта будучыняй. Дзякуй. Так, дзякуй. Евген?
Для нас, для спіса наступ, Координаційна рада – гэта пляцоўка, праз якую можна змяніць стратэгію дэмсіл і рабіць так, каб стратэгіі працавалі на паляпшэнне сітуацыі для ўсіх беларусаў зараз і ў будучыні, калі даць ёй рэальныя паўнамоцтва і адказнасць. Нас выбіраюць тыя, хто стаміўся жыць у рэжыме вечнай міграцыі і хоча мець магчымасць бяспечна вярнуцца дадому. Мы гаворым з тымі, хто разумее, што аднымі прыгожымі словамі пра дэмакратыю і санкцыямі да канца рэжым не зламаць і дадому не вярнуцца. На самой справе больш графаманаў, чым фракцыі воля ў КР3 не было, але мы верым пры гэтым, верым, што з Мікітай, што ў КР4 у нас атрымаецца супрацоўнічаць, і як мінімум тому, што Мікіта умее чытаць. І таму у нас ёсць надзея, што ў гэты раз атрымаецца супраца. А галоўным ресурсам беларускага руху выгнання мы лічым чалавечы ресурс. Без яго мы б не мелі нічога раней. Зараз і не можам нават думаць пра будучыню. Нават людзі, якія яшчэ не з'яўляюцца часткай руха на аднаўленне Беларусі, не могуць быць намі страшны, бо яны заўсёды могуць пачаць гуляць з намі на адным баку. Таму для нас важна, каб людзі, якія дэкларуюць сваю гатоўнасць працаваць дзеля беларусаў, мелі базавыя навыкі камунікацыі, маглі чытаць і ствараць юрыдычныя дакументы, таксама не перакладалі адказнасць за свае правалы на іншых. Калі ласка, галасуйце за спіс нумар 6 наступ. Віншую, спадар Євген, ви таксама умееце, гляжу, чытаць. Так, вялікі дзякуй за тое, што далучылись. Вялікі дзякуй, што далучылись. Я вельмі рад, што адклікнулись чальцы спісаў, каб мы маглі паразмаўляць, каб беларусы маглі больш даведацца пра тое, хто ідзе. І я лічу, што гэта мы сустракаемся не апошні раз, але ж тых людзей, якія ўжо былі, я паспрабую, каб іх уже далучаць іншых чальцоў спісаў, каб таксама гледачы яны пабачылі, хто ёсць яшчэ. Таму вялікі дзякуй, і мы з вами на сёння развітаемся. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Итак, друзья, пока мы ждем новых наших гостей, была пытаначка, калі яна готова. Значит, глядзіце, я не бачыў, чамусьці у меня яе ў чаце няма. Я не ведаю, у меня, бачыце, телефон, і тут у чаце яе не бачу. Так, за кого проголосовали? Значит, 65% за Микиту Забугу, 7% за Евгена Карулова, 9% супраць усіх, і не плануе галасаваць 20%. То бок практычна 30% ці супраць усіх, ці не плануюць галасаваць 30%. Не так уж і шмат, насамрэч, каб гэта що размова пра мільён беларусаў, напрыклад, і прагаласавала 700 000, гэта была б, канешне, жара. Я ведаю, што такога не будзе. І, як мне падаецца, будзе менш удзельнікаў, чым было 2 гады таму. Але можа ўсё змяніцца, можа людзі нейкія пабачаць сэнс у гэтым і так далее, і можа зменіцца. Але ж я ведаю адно, вы себе прыкіньце, каб зараз прагаласавала, напрыклад, 50 000 чалавек. Гэта я так фантазую. 50 000 чалавек зараз бы сказалі: мы ідзем галасаваць, і прагаласавалі. То я не ведаю, у Лукашенка бы, можа, там і ўсё, можа яго бы сэрца і стала, і ён бы недзе ўжо пахавалі яго там. Таму, неяк так. І тут яшчэ, глядзіце, я першы раз такія дэбаты раблю, і я вам абяцаю, што я таксама з гэтых дэбатаў неяк такія вынікі зраблю, над памылкамі папрацую там і так далей, можа, зраблю іх неяк цікава, можа, ў часе абмяжую, там, не ведаю. Таму вы, калі вы ж гледачы, вы гэта ўсё бачыце, і вы таксама ў каментарах мне напішыце, што слухай, а зрабі вось так, ці слухай, а зрабі вось так, ці далучы яшчэ кагосьці, каб нешта каментаваў там, у перапынках, неяк так. І яшчэ раз я звяртаюсь да ўдзельнікаў іншых спісаў, акрамя аднаго, ён ведае, які спіс. Значыць, звяртайцесь, у вас у кожнага ёсць мои контакты, і мы таксама можам ужо у сераду
можам зрабіць таксама з вами размову. Так, чакаем госця, пакуль я не бачу, што ён ёсць. Зараз напишу. Так, чакаем. Вось, пакуль чакаем, то я зараз хуценька на каментары, можа, на які ваши адкажу. Значит, глядзіце, само собой, што у меня ёсць, конечно, свае там, за каго я буду галасаваць, я буду прымаць удзел, але ж я, як ведучы, я не магу там кагосьці, напрыклад, казаць вось там за гэтага ці за тога там і так далей. Вось, таму я потым распавяду вам, што там і так далее. Так, напрыклад, вось пішуць тое, што пішуць, вы ж самі ўсё бачыце. Боже, потым меня обвинять, что я опять неяк не то раблю. Вось, вельмі цікавы каментар. Не несите хрені, живя 6 лет за огородами Беларусі. Вось такія каментары таксама ёсць. Я, правда, не ведаю, каму ён. І вось, і за огородами. Я вельмі люблю огороды. Значит, так. Я прапаную далучыць зараз таго гостя, які зараз ёсць. Мы з ім трошачкі паразмаўляем, а потым, таму што прапаную далучыць, а потым ужо, калі далучыцца іншы госць, мы яго таксама пачнем з ім размаўляць. І так, хто у нас з'явіўся? Итак, усё, гости з нами. И, значит, глядите, следующий спіс будзе Латушка и Рух за свободу. И чалец гэтага спіса Юрий Хубарэвіч. И таксама аб'яднаная грамадзянская платформа и Владимир Шанцаў. Гэта динозавры беларускай апозіцыі. Динозавры. Вось. И там были молодые, якія только пришли в политику, а гэтыя люди уже ў ёй давно. Вось. И... Так, чему-то я вас шую, кто-то там, у кого-то идзе трансляция в эфир. Итак, вітаю вас. Таксама аб'яднаная грамадзянская платформа и Владимир Шанцаў. У кого ідзе гук у эфир? Хто там не ведае, як карыстацца гаджетамі? Вы меня чуете, спадары? Юрась, тебя не слышно. Не, я не чую нічога. Я не чую. Перападключись. Значит, так, вось глядзіце, старыя динозавры апозіцыі, але гаджетамі карыстацца пакуль што так і не навучылись. Трэба, каб моладзь іх недзе там залавіла і показала, вось тут тую кнопачку жаць, а тут гэтую кнопачку жаць. Таму, спадар Владимир Шанцаў, вы разберыцесь, каб гук не ішоў у эфір, то бок вам трэба выключыць трансляцыю непасрэдна. Вось. Юрасю Губарэвічу наладзіць гук. І як только у іх все будзе добра, адразу заводзьце у эфір. Непадрыхтаваныя спісы, абодва. Непадрыхтаваны зусім. Такія важныя дэбаты. Зараз паглядзім, як яны падрыхтаваны па праграмах па сваіх, што яны будуць прапанаваць нам. Ось, і можа, такім чынам яны неяк выедуць з сітуацыі гэтай. Так, я бачу, што Губарэвіча не чуваць. Напісалі. Ну што, дзе яны там падзеліся?
чакаем. Вось, ну, вы ведаеце, старая апазіцыя, яны такія нікуды не спяшаюцца, яны такія ўжо шмат чаго ведаюць, яны такія разлічваюць на нейкі доўгі шлях, каб сілы не страціць, вось па кропачкі неяк там ісці. Вось, ну, бывае такое, што замінкі і інтэрнэт дрэнны, і не ведае чалавек, як там выключыць гук. Глядзіце яшчэ, значыць, акрамя што ідуць выбары ў КР, вось на мой погляд, чаму я вырашыў зрабіць гэтыя дэбаты? Таму што вось усе спісы яны зрабілі свае праграмы. А нейкія праграмы ў мяне ёсць, а нейкіх праграм у меня няма. Вось. І я, калі пачытаў іх, то я бачу, што шмат таго, што супадае, а шмат таго, што неяк там само па сабе, то бок сваё ўжо, што не супадае. Вось. І таму па гэтых праграмах я ўжо магу як бы прадказаць, у якім накірунку хто будзе двигацца і што з гэтага выйдзе. Вось. І таму мне гэта таксама цікава, таму што насамрэч так, ад палітыкі шмат хто стаміўся, і шмат каму хочацца там адпачыць і кудысьці паехаць там, і працы шмат, і, ну, конечно, гэта ўсё понятно. І гэта абсалютна нармальна. Абсалютна гэта нармальна. Вось, але ёсць людзі, якія ў палітыкі жывуць, якім гэта вельмі важна. Вы думаеце, я не стаміўся? Я вам скажу, что у меня просто иногда башка закипает гэтыя читать усе чаты и статьи, и пераглядать стрымы, потому что есть каналы, якія заўсёды гляжу, и гляжу, что там, хто кажа, там и так далей. Но таксама ад гэтага голова гудзіць. Гудзіць просто ужас. Але, ведаеце, ну, гэта патрэбна камусьці гэтым займацца, каб потым даносіць гэта людзям, каб яны ведалі, што, як, потому что ну, для мяне гэта больш як бы вырашыць, а як будзе далей, а што будзе далей. То бок мне не тое, што цікава просто из-за таго, што цікава, а з-за таго, што трэба неяк планаваць сваё жыццё, планаваць свае там нейкія мэты, шагі там і так далей. І таму гэта вельмі важна. Ну, я зараз не толькі пра беларускую апазіцыю, само сабой, гэта і пра вайну ў Украіне, гэта і тое, што робіць Трамп, якія там, ну, гэта кабздец, тое, што робіць Трамп, насамрэч, як я да гэтага адношусь. І тое, даже тыя выбары ў Венгрыі, якія зараз адбываюцца, сёння увечары мы будзем нешта ведаць ужо, ці засталася гэта жаба Орбан, ці не засталася яе. Вось, абсалютна расійская такая жаба сядзіць у цэнтры Еўропы і квакае. Вось. І можа шмат чаго змяніцца. І гэта, канешне, калі ён сыдзе, гэта вялікі будзе удар і па Пуціну, і па Лукашэнку, калі яго вось чалавек, які іх тут інтарэсы прадстаўляе, калі яго не будзе ў краіне ўбаваць. Але як там адбудзецца, халера яго ведае. Так, што, ёсць яны з намі ці не? Дзе нашыя госці? Прашу рэжысёра адказаць. Вось наважваюць зараз гук. Адразу я прапаную, як толькі ён з'явіцца, зрабіце так, каб яго мы пабачылі, таму што пытанняў там таксама хапае. Хапае пытанняў. Вось. Так, прикольно. 6 лет обращаюсь к Латушка, провести стрим и ответить на прямые вопросы от белорусов. А здесь бац, и мне сразу ответили на мой вопрос от живущих за огородами белорусов. Прикольно, да, прикольно. Ось, ой, як прикольно. Я вам не отказал на ваше питание. Як бы, ну, за огородами. Ну, глядите, ось, это вельмі цікава насамрэч, калі кажуць, там уцекачы, там гэты беглыя, там і так далей. Вось зараз палітвязняў, якіх просто выкінулі з краіны. Іх просто взялі іх пашпарты і знішчылі. Ну, і гэта якімі трэба быць пачварамі.
І потым яны кажуць беглыя, збеглі. Ну так ты ж дэбіл, ось ты ж дэбіл, ты ж пачвара. Заўсёды нармальны чалавек, ён ад маньяка спрабуе збегчы. І гэта нармальная рэакцыя, таму што ведаеш, што могуць забіць, могуць пасадзіць там і так далей. І таму хто і самае цікавае, што той, хто піша беглыя там і пачынае неяк пытацца, скажем так, абражаць, яны самі ходзяць по той самай кропачке, калі могуць атрымаць там за кратамі раз і ўсё, і там. Чаму? Таму што ўжо такіх прыкладаў шмат, калі вось гэтыя самыя там ябацькі, яны бам і там. Вось таму беглыя так, за агародамі так, але мы жывем вольным жыццём, вольным, і халуям ім ніколі не паняць, што такое быць вольным. Мы размаўляем на розных мовах. Уродзе бы і словы тыя ж самыя ўсе ведаюць там і так далей, але ж вось гэтае пачуццё быць вольным даже за кратамі, даже ў чужой краіне там і так далей. Гэта ўсё ж такі халуям іх не паняць гэтага пачуцця. Яны ніколі гэтага не адведаюць, што такое паветра волі, паветра свабоды. Так, тут гэты Вадзімка разбушаваўся. Вадзімка, малайчынка. Так, што там у нас з госцем? Гэта, я не ведаю, што там за складанасці. Не ведаю. І гэта, як бы не вельмі добра, калі чакаюць гледачы, калі чакае суразмоўца, таму што наконт стрыма мы дамаўлялись, канешне же, не вось гадзіну таму, а загадзя. Вось. Каментар піша: боты подтянулись, это хорошо, это признак у плюс. Так, спадары боты. Так, сёння быў дзень народзінай Івонкі Сурвілы, так, 90-й год. Так, мне было смешна, як Света адрэагавала на заўвагу Пракоп'ева пра ранжыр, калі абагульнічаць, а вось будзем сядзець на кортках у кругу, пагутарылі мы тыя парламенты. Нешта я не вельмі зразумеў, аб чым ідзе размова. Можа аб тым, што калі Пракоп'еў сказаў, што ты там не там сядзіш там і так далей, я таксама лічу, што гэта нейкі трэш, калі чалавек кажа: слухайце, нам патрэбна становіцца сур'ёзнымі сур'ёзнейшымі палітыкамі, нам патрэбна браць там прыклад вось з тых, хто там і так далей, і пачынае з таго, што а дзе ты сядзіш? Як пасля гэтага можна ставіцца да КР? Вось як? Калі вось нехта гэта бачыць і кажа, і якія потым думкі? Што у вас там у галаве, людзі? Гэта і ёсць сур'ёзная палітыка, што там нехта не там сядзіць, не падзялілі месца. Мне, напрыклад, было пофіг. Хоць вы ўсе ў радочак у кружочак сядьце і пачынайце паміж сабой размаўляць і там пытанні себе задаваць там нейкія. Так. Значыць, прапаную падключыць таго, хто ёсць. Зараз прапаную падключыць таго, што ёсць, мы пачнем размову. Калі далучыцца і іншы, тады... Так, Юрась, вітаю яшчэ раз. Скажы раз, два, тры. Да не чуць Александр, чуешь? Не чуешь. Все, зараз чую. Зараз чую. Мне оператор казал, что все добра з гуком, яшчэ я подключился задолго до старта эфира, тому я разумею, что першие дебаты, напэўна, першы блинкомом, но калі ласка, мяч огород не закидывай, потому что бывает, что тэхнічная праблема и по баку гаспадароў студыі. Но спадзяюсь, што зараз все пойдзе добра. Не. У нас усё апрацавана, ўсё далучаецца, ўсё у нас добра. У нас праграма адна з лепшых для таго, каб далучаць у эфіры. Гэта я так лічу, ці інтэрнэт, ці я не ведаю.
Добра, бываем. давай, Юрась, тады вось пакуль на тыя пытанні, якія ў мяне былі адразу да ўсіх. Значыць, на жаль, не можа далучыцца там наш другі гость, той сябар, з якім бы... Чаму я вырашыў вас у дэбаты паклікаць? Таму што я бачу, што вы вельмі часта спрачаецесь там недзе ў соцсетках, там друг на друга грыкаеце. Мне было б цікава вас побачыць у адным кадры. Так, вось Владзімир з'явіўся. Вось і Владзімир. Владзімир, як чуваць? Владзімир, вы чуеце нас ці не? Он сказал на початку, по-моему, что не чуе. То есть там уже в адваротны бок штосьці не спрацоўвае. Давай тады пачнем нашу размову. Итак, пытанне, як і папярэдных гостей было, у чым ты видишь реальную функцию КР? Вось реальную функцию КР. У чым праблемы, якія ты бачыш? І шмат крытыкі, як вярнуць давер грамадзян беларусаў. Ну, это уже 3 пытання в адным. Ці будуць яшчэ там пытанні? Не, так давай на гэта адразу. Добра, але это вельмі важнае, насамрэч актуальнае пытанне, і калі па парадку адказваць, то асноўная функцыя КР – это прадстаўнічая. Так ці інакш, калі ёсць грамада, калі ёсць людзі, якія аб'яднаныя па прынцыпу тэрыторыі, краіны, альбо нават калі мы гаворым пра тыя нацыі ці этнічныя групы, якія не маюць сваіх краінаў, бо ёсць і такія, ёсць прыклады. Беларусы, дзякуй Богу, все ж таки право маюць. Іншае пытанне, хто на чале гэтай дзяржавы стаіць і ці мае он права прадстаўляць іх інтарэс. Вось у гэтым і вся загвоздка, што беларусы 30 гадоў былі пазбаўленыя права выбару. Чалавек, які захапіў уладу, ён яе узурпаваў. Фактычна выбары Беларусі не праводзяцца, ён сам себе перапрызначае. Но тым не менш заўсёды сцвярджае, што ён адзіны, хто мае права казаць ад імя беларусаў. І зараз у наших грамадзян з'явілася унікальная магчымасць самім абіраць сваіх прадстаўнікоў. Тут мы ўжо пераходзім да праблемаў. Да, асноўная з праблемаў гэта яшчэ адсутнасць такого шырокага разумення важнасці выбарнага інстытута, якім з'яўляецца каардынацыйная рада. Бо в сітуацыі, калі ёсць грамадзяне, калі яны маюць нейкія інтарэсы, і калі хтосьці ад іх імя гаворыць, то тут вельмі просты выбар. Альбо гэта будзе Лукашенко, і ён па-ранейшаму будзе працягваць казаць ад імя ўсіх беларусаў. Неважна, ці яны застаюцца ў краіне, ці яны з'ехалі. Ён будзе прэтэндаваць на тое, што ён адзіны легітымны прадстаўнік беларускага грамадства. Альбо будзе альтэрнатыўная структура каардынацыйная рада, якую можна абіраць, пераабіраць кожныя 2 гады, калі хтосьці не справіўся на свабодных выбарах, дзе падлічваюцца галасы, калі ласка, абірайце іншых, і ўжо гэтыя людзі будуць несці перад вами адказнасць. Вот это асноўная праблема, это нізкі ўзровень палітычнай, можа быць, адукацыі ў нашым грамадстве. Прычым я тут кажу не толькі пра шырокага выбарца, так бы мовіць, шэраговых грамадзян, бо ведаем, што на дэмакратычных краінах частка людзей просто не удзельнічае ў выбарах, і бывае, што яўка адносна і невысокая. Але я кажу і пра палітыкаў, бо у нас ёсць тыя людзі, якія самі сябе называюць палітыкамі, але пры гэтым яны чамусьці не хочуць ісці на выбары, не хочуць пацвярджаць сваю кваліфікацыю палітыка, вось гэты статус, што для мяне з'яўляецца абсалютна дзіўным. Владимир, так, чуете меня? Владимир? Да, теперь слышу. Да. Дякуй Богу, долучились. Владимир, вы пытанне чулі ці нет? Ці яго яшчэ раз агучыць? Нет, конечно. Я подключался. Нет. Добра. Ни меня слышно не было, ни я ничего не слышу. Юрась, перед тым, як я Владимиру задам пытанне, тое ж самае, але ж мы... Пытанне было таксама і ў чым праблемы КР і як вярнуць давер грамадзян. Юрась, продолжи. Так, я працягну. Это якраз комплексная праблема, бо тое, што няма разумення з ролі і сэнсу КР як прадстаўнічага органа, з этого вынікае тая праблема дастаткова нізкай яўкі. Як вярнуць давер? Давер
трэба напрацоўваць. Да, тут няма з чым параўноўваць у нас. Хіба што толькі можам аднесціся да 2020 году, калі, дарэчы, па маёй ініцыятыве, тады я ўваходзіла ще і першы склад КР, было прапанавана беларусам прагаласаваць у падтрымку каардынацыйнай рады, якая стваралась, нагадаю, тады без выбараў, без правядзення выбараў, людзей просто набіралі важных асобаў на чыёсьці меркаванне. Но тым не менш, больш за 500 тысяч беларусаў на платформе «Голас» выказалі давер каардынацыйнай радзе. Зараз гэтыя лічбы на парадкі меншыя, но тут мы можем і пра пэўныя знешнія фактары, якія тут уже называліся не адзін раз. Это і стомленасць ад таго, што хутка все не атрымалася, бо шмат хто спадзяваўся, што от тыдзень-два і все пытанні, все праблемы будуць вырашаны. Калі яны не вырашаны, людзі дэмабілізавалі свой актыўны грамадзянскі ўдзел і сышлі ў прыватныя пытанні. Гэта зразумела. Таксама фактор страха — это то новае, што ёсць пасля 2020 года, калі яшчэ там у другой палове людзі масава выходзілі на мітынгі, дзе рызыкі значна большыя былі, і затрыманні, пасля турэмныя тэрміны, рэальныя крымінальныя тэрміны. Але зараз ёсць пэўная рызыка, і тут якраз таки працуе моцна прапаганда, нават удзелу ў галасаванні. Я ўжо не кажу пра чальцоў выбарчых спісаў, тут это гарантаваныя крымінальныя справы, але прапаганда і тыя, хто ёй дапамагае з ліку нібыта незалежных YouTube-блогераў, там, не ведаю, там, Facebook карыстальнікаў, яны стараюцца гэты фактор страха раздмуваць. І, на жаль, это таксама працуе. Владимир, пытанне тое самае. То бок, Еще раз повторите. у чым вы видите, у чым вы бачыце функцыю КР, чым КР павінна займацца, у чым праблемы КР, і як вернуць давер наших грамадзян, тому что вось я зараз бачу большасць аналітыкаў палітычных, яны кажуць, што на гэтых выбарах удзельнічаць будзе менш людзей. Я яшчэ не ведаю як, ніхто не ведае, але ж аналітыкі кажуць, што зацікаўленасць у КР, у працы КР ўсё менш і менш. Вось як бы вы гэта пракаментавалі? Я, как руководитель Объединенной гражданской партии, регулярно с людьми встречаюсь, и я хочу сказать, еще 3 года назад, когда я только приехал в Вильнюс, высказывались пожелания, чтобы у уехавших белорусов был какой-то представительный орган. Мы с диаспорами, я посещал диаспоры и в Беларуси, то есть и в Литве, и в Польше, и в других странах, высказывались предположения, что тут нужно какие-то собрания проводить, там и так далее, и тому подобное. Но ситуация развивалась так, что существовал Координационный совет, и 2 года назад в результате споров с существующим, 3 года назад даже, существующим Координационным советом 2, мы пришли к компромиссному такому решению, что выборы, что это будет представительный орган белорусской демократии, а выборы нужно проводить по спискам. У нас было очень много споров насчет того, чтобы не оставлять квот общественным организациям. Я сам лично очень много спорил на тему о том, что в этих выборах должны принимать участие в первую очередь политические партии, как это происходит в странах Европы. И вот мы эти дискуссии начали где-то за год до выборов в КР-3. Владимир, вот я вынужден перабіць, прабачце, Владимир, я вынужден перабіць, тому что мы шмат можем пайсці там у гэтыя сторонки, якія былі дискуссии и так далее. У меня конкретное пытанне. Як вы бачыце, у чым праца КР непасрэдна, што гэта быць павінен за орган, якія ёсць праблемы, якія ёсць праблемы, і як прыцягнуць увагу грамадзян да гэтага органа, што трэба зрабіць такое, каб людзям было цікава прыйсці, не прыйсці там адкрыць гаджет, прагаласаваць, і каб іх было там не 5 тысяч і не 10, а 100 тысяч, напрыклад. Вось вашыя прапановы.
Первое. Координационный совет – это представительный орган белорусской демократии. И он нужен. Он нужен для того, чтобы это была и площадка для дискуссий. Он нужен для того, чтобы мы для будущего принимали участие в формировании законов будущей Беларуси. Он нужен для того, чтобы контролировать деятельность кабинета. То есть это та площадка, которая, безусловно, нужна. И Координационный совет признан международными структурами как субъект белорусской демократии. Эту тему нужно продолжать всяческим образом. Какие проблемы? Добре. Проблемы, так. Теперь какие проблемы? Но из 80 выбранных человек в настоящее время осталось, если не ошибаюсь, 59 членов Координационного совета. Люди не почувствовали, что они нужны. Более того, они видели, что часть предложений просто блокируется, что у Координационного совета просто тяжелейшие репутационные потери. Это кейс Мельниковой. И эту тему можно было бы, конечно, закрыть еще год назад. Но вот какие-то неуклюжие выкручивания людей, которые привели Мельникову в Координационный совет, не позволили это сделать. В дальнейшем, я, как сам участник многих дебатов, просто видел нарушение законности со стороны Координационного совета. Вот исключение из Координационного совета Ольги Величко. Грубейшее нарушение того, что принято самим Координационным советом и прописано в нашем уставе. Ну и так далее. И этот, к сожалению, ком наматывался. У нас очень большая проблема с сайтом. У нас нет такой нормальной афиши нашего Координационного совета. Проблемы наслаивались одна за одной и не решались. Просьбы, я вот сам просил Брухана, чтобы мы обсудили в Координационном совете наши проблемы, но, к сожалению, это не было должным образом воспринято, и он сказал, что у нас там все хорошо, я подробностей говорить не буду. Но, тем не менее, мы в Координационном совете могли это делать, но не сделали. Як вырашыць гэтыя праблемы? Як вырашыць, як прыцягнуць увагу? Напрыклад, вось я даже быў у КР, вы ведаеце, што я быў і сышоў, але ж, напрыклад, вы вось зараз мне пра Велічка сказалі, у меня уже даже з галавы гэта выскачала, а я ведаю, што шмат людзей даже нічога пра гэта не чулі, і ім гэта не цікава. Давайте як вернуць увагу людзей і як ім даказаць, я не ведаю, якім чынам, што гэта важная структура. Вось як вы лічыце? Вось мне докажите, что она... Сейчас самое время решать проблемы Координационного совета. Вольются новые силы. Мы должны наладить работу Координационного совета таким образом, чтобы все-таки привлечь на следующие выборы политические партии. К сожалению, только 2 партии высказались за участие в работе Координационного совета. У нас очень большая просто сверхзадача для того, чтобы вернуть доверие Координационному совету, это сделать можно только работой, только какими-то конкретными результатами. Дякую. На жаль, я не могу задаваць у меня, калі я вас чую абодвух, у меня якраз узнікае шмат пытанняў, но я ў вашу беседу улазіць не буду.
Як матываваць людзей, гэта другое пытанне, і пачнем з Юраса Губарыча. Як матываваць людзей прыняць удзел у галасаванні? Як ім патлумачыць, што трэба ісці галасаваць за КР і што трэба галасаваць непасрэдна за ваш спіс? Што б вы зрабілі такога, каб іх матываваць? Юрась. Перадусім матываваць трэба асабістым прыкладам, бо калі узгаданыя палітычныя партыі, на якія хтосьці хоча зрабіць стаўку, яны адмаўляюцца ад удзелу ў выбарах, і гэта унікальная магчымасць. 30 гадоў яны былі пазбаўленыя магчымасці удзельнічаць у выбарах, дзе падводзіцца падлік галасоў, а зараз, калі яна з'явілась, яны знаходзяць нейкія апраўданні і сыходзяць у цень. Калі палітыкі, якія мелі высокія рэйтынгі ў 2020 годзе, але час ідзе, ўжо прайшло 5 гадоў з таго часу, і невядома, які зараз у гэтых палітыкаў рэйтынг, ці могуць яны маюць за сабой нейкіх прыхільнікаў. Яны таксама знаходзяць нейкія адгаворкі і сыходзяць у цень. Вось все чакаюць, калі наступіць зручны момант. Так не робіцца. Калі мы людзі адказныя за то, што адбываецца з Беларусю, з беларусамі і адбываецца тут і зараз, мы павінны браць на сябе абавязак удзельнічаць у выбарах, што якраз такі наша фракцыя і дэманструе. Мы бралі ўдзел у папярэдніх выбарах, так, мы атрымалі 35% галасоў, это не большасць, тут не трэба казаць, мы не мелі кантрольнага пакета. Таксама мы будзем удзельнічаць у гэтых выбарах, і тым больш мы ідзем ўжо з рэалізаванымі пэўнымі напрацоўкамі. Вось это якраз такі пра пытанне даверу. Пытанне даверу ад нашых выбарцаў. Калі мы у 2024 годзе казалі, што адны з ключавых пунктаў нашай праграмы гэта ціск і адказнасць, ціск на рэжым і адказнасць рэжыма, то за 2 гады у нас ёсць што паказаць, што было зроблена ў гэтым накірунку. Это і апошняя недаўняя інфармацыя пра рашэнне міжнароднага крымінальнага суда аб узбуджэнні справы ў адносінах да Александра Лукашэнкі за злачынствы супраць грамадзян Беларусі. Это то, над чым мы працавалі. Это таксама 6 кейсаў нацыянальных у Польшы, узбуджэння пракуратурай спраў у дачыненні да асноўных прыхільнікаў рэжыма, гэта і начальнікі начальнікі Жодзіна СІЗА, таксама 4 дастаткова высокапастаўленыя асобы у МВД, гэта ціск, это то, што прымушае рэжым задумацца, это то, над чым мы працуем. Тут мы паслядоўныя, нам ёсць за што сказаць, ёсць за што адсправаздачыцца, і гэта пытанне даверу з боку нашых выбарцаў. Бо мы іх не падманваем, мы рэалізуем свае праграмы, рэалізуем свае абяцанні. Юрась, па-першае, я лічу, што я зараз скажу пра якія спісы, якія не ўдзельнічаюць, ідзе размова. Першае, гэта які быў КР, гэта Рымышэўскі, які адмовіўся пайсці, Віталь Рымышэўскі. Значыць, другія, я так понял, гэта Бабарыка. Віктор Бабарыка, таксама яны не вылучылі свой спіс. Чаму яны гэта зрабілі, я не буду. Тое, што там было напісана непасрэдна імя, я даже каментаваць гэта не буду, бо гэта выглядае дзіўна. Для мяне. Так? Значыць, і які яшчэ спіс там не пайшоў. І Ягораў Пракоп'я, вось што не пайшоў спіс. Вось 3 спісы, якія не прынялі ўдзел, таму што яны лічаць, што не патрэбна. Владимир, тое ж пытанне. Юрась, але ж я бы хацеў дадаць, таму што наконт гэтага шмат пішуць там каментароў і так далей, што тое, што вось зараз ты распавёў, чым вы займались, я хацеў бы дадатковае пытанне. Гэта вы займались праз працу непасрэдна вашага блока ў КР, ці гэта вы займались як розныя людзі, якія уваходзяць у ваш спіс? А як это можна аддзяліць, напрыклад? Бо я з'яўляюсь старшынём руху за свабоду, і таксама у сённяшнім складзе каардынацыйнай рады у нас 9 чальцоў руха за свабоду. Так, мы аўтаномна як арганізацыя, таксама маем свае пляцоўкі, на якіх можам дагрукацца да міжнароднай супольнасці, уваходзім у розныя партыйныя. Юрась, ты не понял пытанне. Я кажу про тое, што вось што ты казаў, гэта праца КР, не, то бок вы гэта абмяркоўвалі КР, вы там нейкі рыхтавалі, то бок гэта праца ўсяго КР, ці непасрэдна вось чальцоў вашага блока там у іншых структурах?
Гэта праца нашай фракцыі, якая называецца на сёння каманда Латушкі і рух за свабоду. Это праца людзей, якія ўваходзяць в эту фракцыю. Это праца на розных пляцоўках, тым ліку і КР. Тут можна прывесці некалькі прыкладаў. Павел Латушка ўваходзіць у склад дэлегацыі парламенцкай асамблеі Савета Европы, дэлегацыі каардынацыйнай рады. Менавіта з яго ініцыятывы у некалькі ключавых рэзалюцый былі унесены згадкі пра беларускі рэжым, якія, я перакананы, паспрыялі вось гэтай рэзалюцыі тым працэсам, пра які было сказана, это прыцягненню да адказнасці. Гэта таксама наша праца і па шэрагу іншых кантактаў, сустрэчаў, на якіх прысутнічае кіраўніцтва фракцыі, якое прадстаўляе менавіта фракцыю, прадстаўляе каардынацыйную раду. Это сустрэча з дастаткова высока пастаўленымі чыноўнікамі, дзе мы можам даносіць сваю пазіцыю, даносіць сваю праграму. Гэта таксама, калі браць КР, правядзенне слуханняў па адказнасці, якое было ініцыявана нашай фракцыяй менавіта у пачатку, па-моему, мінулого года, у лютым, і па выніках гэтых слуханняў была прынята резолюция координаційної ради. Все это можно складать в один кошик. Конечно же, это наша праца в рамках координаційної ради. Дякую. Владимир, то ж саме питання. Чому люди повинні йти голосувати і чому, наприклад, за ваш спис, за спис Об'єднаної громадянської платформи? Ну, начну со второй части. Почему нужно идти голосовать за Объединенную гражданскую платформу? Платформа создана на основе Объединенной гражданской партии. Объединенная гражданская партия имеет большой опыт. Это организация с бэкграундом, это организация с яркими людьми. Часть из них отдали свои жизни за борьбу за лучшую Беларусь. Это Карпенко, Захаренко, Гончар. Они пострадали, они были убиты эскадронами смерти. Но это не сломило партию. Партия осталась жить, она работает. У нас опыт участия в парламентских выборах, в выборах в местные советы. И мы идем как бы готовые уже к парламентской работе, к серьезной парламентской работе. Может быть, эта работа скучная, потому что принятие законов – это кропотливая, не всем интересная работа, как показывает вот КР-3. Но это надо делать. Это надо делать и еще и потому, что этот Координационный совет – это школа демократии. Нам нельзя забывать то, что вот политическим партиям, что у нас цель побеждать на выборах, приходить, получать какие-то результаты, и нас должны оценивать люди, а люди могут нас оценивать только на выборах. Поэтому мы идем. И поэтому мы предлагаем себя как испытанную политическую силу. Я могу дадаць, што людзі вас могуць ацэньваць не толькі на выбарах, таму што, сябры, у чаце ідзе галасаванне, адказвайце на гэта галасаванне, якое мы потым агучым. І так, далей пытанне. Я яго, можа, скарачу. Значыць, Беларусь – гэта крыніца пагроз. Не у рэгіёне, у тым ліку і ўнутры краіны. Ваша пазіцыя, вашага спіса непасрэдна. Смягчэнне даўлення, ці ціск яшчэ больш павялічыць, ці перамовы там, ці паспрыяць таму, каб гэты рэжым там неяк зрушыць там і так далей. Агучце вашу пазіцыю. Юрась. Хто першы? Юрась першы. Відавочна ўжо па тых словах, што я казаў у першай частцы нашага стрыму, это адны з ключавых пунктаў праграмы фракцыі Латушка і рух за свабоду. Два пытання: ціск і адказнасць.
Ціск немагчымы без рэакцыі, адпаведнай рэакцыі на дзеянне рэжыма праз увядзення тых жа персанальных альбо сектаральных санкцый. Асабліва гэта відавочна і лагічна выглядае ў сувязі з падзеямі расійскага ўварвання і вайны в Украіне. Таму мы застаемся прыхільнікамі адпаведнага ціску адпаведнага сітуацыі. Таксама гэты ціск прымушае рэжым Лукашенка ісці на перамовы і вызваляць палітвязняў. Калі б не было ніякіх санкцый уведзена з 2020 года, а рэпрэсіі распачаліся, тут Александр можа свой досвед, якраз прывяду твой досвед. Яшчэ да дня выбараў людзей закідывалі ў турмы, то зараз бы эти тысячи людей заставались у турмах. І не было бы нават размовы про вызваленне хаця бы там некалькіх десяткаў ці некалькіх сотняў, як это адбылося ў апошнім часам. Тому ціск, покуль рэжым Лукашенка не зменіць сваю палітыку, покуль ён будзе працягваць рэпрэсіі, павінны заставацца ціск на гэты рэжым. Ну і таксама за яго саўдзел у вайне Расіі супраць Украіны. Дзякуй. Владимир? Наша основная задача – это режима Лукашенко. И она возможна при стечении двух обстоятельств. Это давление снаружи, давление со стороны других стран и поддержка, и плюс сопротивление внутри страны. Это как бы классика победы над диктаторскими режимами. Поэтому мы, конечно, поддерживаем те меры, которые принимают страны в организации давления на этот режим. Мы видим, что это приносит какие-то плоды. Значит, вот в деле освобождения, в частности, политзаключенных. Но, к сожалению, мы имеем и другое, что как бы освободив 100 человек, этот режим 100 человек прихватывает, пополняет запасы. И, конечно, дело может кончиться тем, что санкции закончатся, а количество политзаключенных останется тем же. Поэтому мы только за то, чтобы за усиление давления на этот режим. Дякую. Ну і зараз к самому цікавому. Ви павінны былі падрыхтаваць па 5 пытанняў кожнаму. У вас ёсць магчымасць іх агучыць і магчымасць адказаць і магчымасць рэфлексіі на гэтае пытанне. І пачнем з Владимира Шанцева. Владимир, прапаную вам задаць пытанне Юрасю. Сейчас тяжелая часть будет. Но первый вопрос, конечно, к Юрасю, это кейс Мельниковой. Почему? Не почему так случилось? Почему такая реакция и у вас лично, и Латушка? Появляются публикации в средствах массовой информации, а пресса – это четвертая власть, а у вас такая нервная реакция. Вместо того, чтобы должным образом отвечать на критику, вы начинаете обвинять всех в, что это происки КГБ. То есть вот такой какой-то кургузый нарратив идет. Для чего это все делать? Для чего вы это делаете? Понимаете, если бы были проанализированы ошибки. И... Владимир, пытанне. Зараз мы задаем пытанне. Да. Поэтому Почему вы так делаете? То есть, добра, я зразумеў пытанне. Для меня его сэнс гучыць так, что Владимир у меня пытается, а чему мы не подыгрываем КДБ ось у гэтай гульні. То есть он бы хотел, каб мы, напэўна, так подыграли, приняли тыя наратывы, якія прыходзяць з Беларусі. Ну, разберем вот это все апошнія паведамленні пра з'яўленне кватэраў і там нейкай маёмасці. Ну, тут якраз да Александра могу апеляваць, спадзяюся, он нам свои, можа, 5 слоў вставіць, як прадстаўнік арганізацыі сілавікоў. Ці складана зараз падрабіць запісы у
регіструючым органе у БТІ, там ці як он называецца, пра нейкія кватэры. То есть ці можа это рэжым зрабіць, альбо это вот зусім немагчыма. Ці Конечно, складана немагчыма. зрабіць нейкія фотаздымкі? Канешне, чаму Белпол нічога не выказвае па кейсу Мельнікавай, хаця да нас звяртались з гэтымі пытаннямі, таму што насамрэч невідавочна, пакуль няма, мы так лічым, пакуль няма ніякай магчымасці казаць пра тое, што яна насамрэч знаходзіцца ў Беларусі, таму што яна набыла гэтай кватэры, таму што яна знаходзілася ў гэтым спортзале. Гэта мы так лічым. Як яно на самай справе, мы просто не ведаем. Дякую вялікі. Так, вот в этом ёсць вся логіка, што гэтыя тэмы з'яўляюцца якраз такі напярэдадні выбараў Координацыйную раду. Координацыйная рада – это костка в горле для режима Лукашенко, бо это один реальный выборный орган. Не только на территории европейских краін, где знаходятся белорусы в выгнании, але и для самой Беларуси, где уже 30 годов ничего никто не выбирал. Тому, конечно, это кейсы будут з'являться, конечно, это будет спроба зрабіць удар по нашей фракции, по команде «Латушка» и «Руху за свободу». И, конечно, на жаль, находятся те, кто готовы доброохотно подыгрывать КДБ, раздзьмуваючи эту тему, которая, добра, не буду называть прозвища, але вы сами все тут бачите. Мы подыгрывать КДБ в этой гульне не будем, тому наша реакция менавіта вось такая. Владимир, у вас есть магчымасць отрефлексовать на отказ Юрся? Ушел от ответа. Опять, понимаете, еще раз хочу сказать, что средства массовой информации – это четвертая власть. Они строго должны за нами следить. И называть то, что публикуют средства массовой информации происками КГБ, это, я хочу сказать, значит, вот ребята эти научились этому у Лукашенко. Дякую за рефлексію. Юрась, питання до Владимира. Да, я скажу, по-перше, не треба мне навешивать те словы, які у чужой голове, я не называл. Питання, да. Но окей, перейду до питання. Питання перше вельми простое про новые выборы. Наколькі мне вядома, спадар Шанцаў был і застаецца по сённяшні дзень удзельнікам фракцыі, якая называется «Европейский выбор». Гэтая фракцыя была сфармавана, як і все астатнія, на основе выбарчага спіса, які меў сваю праграму, які, напэўна ж, нешта зрабіў за гэты час у Координацыйнай радзе, які мусіць справаздачыцца за то, што ён зрабіў ці не зрабіў. А зараз, сачыняючы спісы, я гляджу, што спадар Шанцаў прынял рашэнне перайсці ў іншы выбарчы спіс. Вот у меня пытанне, а чаму менавіта так здарылася? Што паслужыла прычынай? Чаму вы вырашылі перайсці з аднаго спіса, які працягвае свой удзел у выбарах, у іншы спіс? Список европейского выбора перед прошлыми выборами формировала Объединенная гражданская партия. И конкретно формированием списка я занимался. Поэтому, когда мы, значит, перед тем, чтобы вот каким-то образом начать подготовку к выборам, мы в партии посоветовались и пришли к выводу, что мы сейчас не будем позволять кому-то размазывать Объединенную гражданскую партию и будем формировать этот список. Мы пригласили в этот список людей из европейского выбора, объяснили, что у нас номером один будет при партии Козлов. Господин Мацкевич не согласился терять свой первый номер, поэтому мы просто пошли своим путем. Мне не совсем понятна позиция господина Мацкевича, но я это обсуждать не буду. Мы идем своим партийным списком на основе того, может быть, и тех ошибок, которые мы допустили 2 года назад. Что касается меня, то я вышел из состава европейского выбора, я написал в заявлении, что я не согласен со стилем, методами работы господина Мацкевича.
Вот таким вот образом. Дякую, Юрась. Буде некий коментар? Ну так, я тут нават не ведаю, як рэфлексаваць, бо цяжка будзе далей весці дыскусію па пытаннях справаздачнасці, калі чалавек мяняе спісы і атрымліваецца перакрэслівае свае дзеянні ці бездзеянне за вот эти 2 гады. Ну вот такая рэфлексія. Дякую. Владимир, Я тоже питання. сейчас отрефлексирую. Не. Зараз Хорошо, ваше питання. Владимир. Зараз ваше питання. Хорошо. Я продолжаю кейс Мельниковой. Вы не согласны с тем, что я говорил. Я вас понимаю. Но тут такой... Пропали 150 тысяч. Значит, вы представляете себе, что если бы на какой-то фирме пропали 150 тысяч по вине какого-нибудь отдела или сотрудника, и как бы поступил директор этой фирмы? Я вот... На эту тему много фильмов всяких снято, но обычно директор через неделю, вам говорит неделю срока, а чтобы деньги вернули, как хотите. Поэтому у меня точно такое же мнение, что, вы понимаете, вы потеряли ли, они ушли, в том числе это деньги как бы мои, члена делегата Координационного совета. Поэтому у меня вообще такое мнение, что вы бы сначала вернули деньги, а потом формировали список. Как вернуть деньги? Я вам могу подсказать. Складчину, на стройку. Меня не интересует. Вы деньги должны вернуть. Питання хотів би почути. Питання в чому? Чи це пропанова? Чи що це? Это, Владимир, а питання в чим? Питание в том, когда вы вернете 150 тысяч. Это ваш сотрудник, которого вы привели. Я ничего знать не хочу. Дякую, Владимир. Добре. Паспрабую адказаць. Добрая пазіцыя, нічога ведаць не хочу, але штосьці патрабую. Ну, тады давядзецца трошки правесці лікбез. Вот хочаце вы это ведаць ці не, але давядзецца пра это сказаць. Но пачнем з таго, што Анжеліка Мельнікова, так, яна удзельніца была нашага спіса, але яна абіралась усімі дэлегатамі Координацыйнай рады. І ў тым ліку за яе абранне на пасаду спікера галасавалі і фракцыя «Еўрапейскі выбар», якую вы на той момант прадстаўлялі ці ўваходзілі. То есть тут это супольная адказнасць наша всех за то, што яна стала спікером. Адносна грошай і магчымасці вот эту неяк сітуацыю предотвраціць. Пачнем з таго, што грошы прыйшлі на рахунак арганізацыі, фундацыі, якая не належыць ні Координацыйнай радзе, ні камандзе Паўла Латушкі, ні руху за свабоду. Гэта рахунак фундацыі кіберпартызанаў. Дастаткова сур'ёзнай арганізацыі, я хацеў бы в это верыць, што з дастаткова сур'ёзным узроўнем праверкі тых людзей, якім яны давяраюць вядзення справаў. І фактычна пацярпелым бокам тут в першую чаргу з'яўляецца вось гэта фундацыя. Ёсць правовыя механізмы вяртання сродкаў, калі сродкі належалі альбо гэтай фундацыі, за што яна брала адказнасць перад тымі, хто перадаваў сродкі, яна павінна звярнуцца ў прокуратуру, суд, там ці куды заўгодна, бо мы знаходзімся ў правовых краінах, ёсць інструменты, дзе можа быць праведзена расследаванне і вынесена адпаведнае рашэнне. Ну, калі ласка, я не магу як фізычная асоба звярнуцца ў суд адносна гэтых сродкаў. Тое ж самае тычыцца Координацыйнай рады. Калі Координацыйная рада лічыць, што яна з'яўляецца пацярпелым бокам, то яна можа ініцыяваць такі працэс зварота, хоць і не з'яўляецца юрыдычнай асобай, но чамусьці не ад вашай фракцыі, не ад вас асабіста прапановы па рэалізацыі такого зварота у праваахоўныя, няхай такім органам, не паступала. То есть зараз вы гаворыце: верніце мне мои грошы, но ніводнага крока, каб зрабіць рэальна это в рамках правового поля, вы не прапануеце і не робіце. Владимир, ваша рефлексия... Рефлексию можно? Ну, вы знаете,
сейчас сделан запрос, вот сейчас. Это во-первых. Во-вторых, значит, когда формировался состав Координационного совета, то вот если у вас претензии, что я в том числе тоже проголосовал за Мельникову, то я прошу прощения, но я как бы новый человек в этой политической кухне, и я, безусловно, вот приехав в Вильнюс, я очень много, беспрекословно доверял очень многим. И если выставили кандидатуру Мельниковой, то я просто поддержал. Но в данной ситуации нельзя путать коллективную ответственность и персональную ответственность. Есть в понятиях, вы вот занимаетесь там кадровым резервом, но у каждого руководителя есть персональная ответственность за порученный участок работы. А сваливать все на коллектив – это просто на подход. И так не делается. Не надо Дякую, уходить Владимир. от ответственности. Дякую, Владимир, за вашу рефлексію. Юрась, пропоную задати питання до Владимира. Добра, калі ён ужо так любіць гэтыя тэмы, то падыграю. Задам таксама ў гэтым накірунку пытання. Ситуація такая, от, як яна выглядае, тут мой шановны апанент пагодзіцца ці не, паглядзім. На маё меркаванне, Координаційная рада з'яўляецца рэальна болевой кропкай для рэжыма Лукашэнкі, і спецслужбы прадпрымаюць шмат якія захады, каб прыпыніць дзейнасць Координаційнай рады, дыскрэдытаваць яе, зрабіць атакі супраць асобных лідараў Координаційнай рады. Ну, это логічна, тому што калі структура рэальна дзеючая і яна можа дасягаць пэўных вынікаў, пра якія я казаў, прынамсі адносна нашай фракцыі, то гэта праблема для рэжыму. І, адпаведна, спецслужбы знаходзяць тых, хто добраахвотна ім дапамагае. Можа быць, па наіўнасці, можа быць, па нейкай залежнасці ад гэтых спецслужбаў, што таксама такія кейсы ў беларусаў здараліся ў выгнанні, калі выкрывалі людзей, якія працавалі на рэжым там альбо за нейкія бонусы, альбо пад ціскамі і так далей. Пытанне ў тым, ці згодны шаноўны спадар Шанцаў з тым, што вакол Координаційнай рады існуе такая сітуацыя, як я її описав. Ці не згодны, може бути, заперечить мене. Дякую. Я отвечаю на этот вопрос таким образом. Вокруг нас крутится огромнейшее количество агентов, безусловно. Мы же находимся в особо опасной среде. И, к сожалению, значит, вот если сравнить это вообще с человеком, то и в жизни человек тоже постоянно окружен огромным количеством вирусов, бактерий, паразитов всяких, и выживает здесь сильнейший. Поэтому я для себя давно понял то, что вокруг нас их очень много, поэтому надо просто соблюдать меры предосторожности, не позволять себе некоторых вещей, ну и так далее и тому подобное. И ваша личная безопасность каждого из нас, это может аукнуться для всего коллектива. Поэтому вот эти вопросы нужно постоянно решать, в том числе и для себя каждому. Еще раз хочу сказать, людей, которые нас окружают, среди этих людей огромное количество тех, кто фотографирует, доносит, стучат. Что делать? Дякую. Рефлексія, Юрась, будзе? Ну, добра, што нашы тут думкі сыходзяцца ў тым, што мы дзейнічаем у вельмі складаных умовах і што рэжым не пакідае спробаў атакаваць Координаційную раду і асобных лідараў праз розных агентаў, пра якіх таксама ўзгадаў спадар Шанцаў. Ну, я спадзяюсь, меня ўжо ў гэтым складзе не будзе, але я спадзяюсь, што тыя прапановы, якія былі ад
блока, на той момент блока волі, ўсё ж таки будуць разгледзены, я кажу, наконт паліграфа. Значыць, раз вы оба згодны, што вакол многа гэтых там розных непонятных момантаў. Пытанне Владимира да Юрася. Один из вопросов, который должен решать Координационный совет, видимо, будет такой, как совершенствование работы переходного кабинета. Я хочу сказать, вот существует НАУ, существует переходной кабинет. И в представлении многих обывателей существует такое мнение, что как бы у нас два правительства, что происходит дублирование функций, а это, значит, тратит ресурсы дополнительные, параллелизм в работе, который мешает работать, дублирование и так далее. Вот рассматривали ли вы такой вопрос в перспективе, чтобы каким-то образом оптимизировать работу управления, ну, так скажем, оппозицией, в том числе со стороны переходного кабинета? Так, конечно, мы разглядали гэта пытанне, мы его постоянно разглядаем на нашей роли. Адзінае, что я не зразумел трохи, чаму тут узгадываецца НАУ, бо НАУ это якраз таки экспертная супольнасць, якая працуе над сваім канкрэтным набором задач. Яна ніякім чынам не дублюе дзейнасць аб'яднанага пераходнага кабінета. Калі вот для мяне про это дубляванне нейкая інфармацыя даходзіць з дыскусій, публікацый, то тут хутчэй гаворка ідзе про офіс Светланы Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, дзе вельмі часто перасекались накірункі працы, але і тут, по-моему, адбываецца апошнім часам пэўная аптымізацыя, і вось гэтыя дублюючыя функцыі яны не настолькі прысутнічаюць. Што тычыцца самога аб'яднанага пераходнага кабінета і ўжо ролі каардынацыйнай рады, то і тут мы можам заўную эвалюцыю, бо калі прызначался першы склад аб'яднанага пераходнага кабінета, фактычна это было адзінаасобнае рашэнне Светланы Ціхановскай як кіраўніцы кабінета, так, ну, на той момант яна на гэта мела абсалютнае права, і каардынацыйная рада хіба што праз некаторы час толькі змагла правесці слуханні па прадстаўніках і даць ім сваю ацэнку. Па выніках гэтых слуханняў заўважу, што з іх страцілі свае пасады, што гаворыць, што роля каардынацыйнай рады ўсё ж такі істотная. Зараз сітуацыя змянілася, і каардынацыйны прадстаўнік у кабінеце не лічыцца заняўшым сваю пасаду, покуль не пройдзе праз адабрэнне і галасаванне каардынацыйнай рады. То есть тут таксама это дастаткова сур'ёзны істотны момант, калі ад нашых рашэнняў можа залежыць склад кабінета, бо каардынацыйная рада мае поўнае права кагосьці не падтрымаць і не прагаласаваць, і гэтага чалавека ў кабінеце не будзе. І ўжо трэці крок, які таксама я лічу, што варта зрабіць, это надаць большай ініцыятыўнасці самой каардынацыйнай радзе ў плане вылучэння прадстаўнікоў у аб'яднаны пераходны кабінет. Бо не чакаць, покуль Светлана Ціхановская знойдзе чарговую кандыдатуру, але быць тым органам, які сам прапануе такія кандыдатуры. І на гэта мы таксама маем поўнае права ў адпаведнасці з пратаколам ўзаемадзеяння паміж трымя структурамі, але, на жаль, чамусьці ім так і не скарыстались. Я спадзяюсь, што вот якраз такі чацвёртае скліканне будзе больш ініцыятыўнае ў гэтым пытанні. Владимир, рефлексия. Як вам отказ? Я согласен с Юрасем. Это вопрос на перспективу. И вообще вопрос совершенствования управления, он должен постоянно находиться в нашем поле зрения. И я так понял по апошняму пытанню, так? Юрась, Владимиру пытанне апошняе? Так, ну вот, як Владимир ўжо сказаў, ён прадстаўляе зараз абсалютна новы спіс, які раней не ўдзельнічаў у каардынацыйнай радзе, і
в сітуацыі, калі гэты спіс набярэ галасы, сфармуе сваю фракцыю, у меня просьба назвать 3 конкретных рашэння, якія будуць прапанаваныя гэтым спісам на самым пачатку дзейнасці Координаційнай рады. Ну, мы идем таким образом, что у нас есть один список. Это список кандидатов в Координационный совет. И мы сейчас формируем второй список. Мы формируем второй список. Это будет список, как бы экспертная группа будет при этом совете существовать. И в дальнейшем, значит, мы свои решения будем формировать таким образом, значит, вот двухэтапно. Эксперты плюс члены Координационного совета. Что касается того, что мы бы сделали первым номером, ну, вот я сейчас не буду по номерам расставлять, но один вопрос, который мы начали уже обсуждать, мы уже обратили внимание, что слишком много как бы представителей исполнительной власти оказываются в Координационном совете. И несмотря на то, что у нас такой есть Козлов, он член кабинета, мы и в том числе и с ним обсуждали этот вопрос, чтобы сотрудников кабинета и вообще создать перечень лиц, которые не могут быть в Координационном совете. Почему? Потому что, с одной стороны, есть опыт других стран, где Владимир, пробачьте, да. Владимир, пробачьте, давайте мы просто отказывать на пытанні. Ну, что вы пропонуете? Достаточно. Этот вопрос мы будем рассматривать. Ви пропонуєте, каб тыя чальцы, хто знаходзіцца у АПК, в Об'єднаному переходному кабінеті, яны не были чальцами. В том числе рядом с ними. Мы будем обсуждать этот вопрос. Угу. Дякую. Юрась. Я добавлю, я прошу прощения, очень важное добавление. Дело все в том, что почему мы подняли этот вопрос. Потому что одно дело парламент, допустим, Литвы, а другое дело Координационный совет. И в Координационном совете одна из основных задач – это контроль переходного кабинета. А себя контролировать, если там все уже будут, себя контролировать будет, ну как, сложно, невозможно. И вообще, возможно ли это? Вот в чем все дело. Так, ну, я понял думку. Юрась, буде яка рефлексія? Так, ну, на жаль, как бы я не почув 3 конкретных крока, бо у спіса ж есть программа, напевно, там это могло бы быть закладено, але вот спадзяюсь, что для моего доброго знакомого Миколая Слова гэта заява про вот такі падыход не стане шоком, бо ён яшчэ не паспел вступіць в посаду, з'яўляецца лідарам спіса, і гэты ж спіс будзе нейкім чынам ставіць пытанне пра немагчымасць заняцця месца в АПК и КР. Ну, для меня это выглядает трохи дивным, но изноў таки доброе, я не лезу в чужие справы. Поспробуйте как-то это реализовать. Мы только вчера обсуждали это. Дякую. Владимир, ваше питання апошнє? Да, Юрася. Ці уже было? Значит, вот, казалось бы, мелкий вопрос. Но исключение Величко из Координационного совета было проведено совершенно незаконно. Что вы можете сказать по поводу? Я могу сказать коротко, это выключение адбылось по яе уласнай ініцыятыве. Пытанне некалькі разоў разглядалася і на ўзроўні нарады фракцыі, і выносілі галасаванне на агульнае паседжанне, і гэта пазіцыя па законнасці і правамернасці яе выключэння агульным сходам была пацверджана. Таму вяртацца да ось тых
гэтых рэчаў. Ну, можам, канешне, патраціць яшчэ гадзіну на дробязі і нюансы, але лічу, што наўрад ці это будзе камусьці цікава. Моя теперь рефлексия. Так, Она обратилась, основным источником информации было то, что она к вам обратилась. А не в секретариат, не к спикеру. Она не обращалась. А вы ее взяли и исключили. Понимаете, вроде бы мелкий факт, но это человек. Это член Координационного совета, делегат. Вот в чем все дело. А наш Координационный совет должен стоять на страже законов. Вот моя рефлексия. дякую. Значыць, магчымасць па некалькі хвілін прамову пра ваш, ну, тое, што хаце, пра ваш спіс, можаце там наконт там свайго сабеседніка там і так далей. То бок некалькі хвілін. Пачынаем з Юрася Губарэвіча. Дзякуй вялікі. Ну, першае я адкажу, што у нас ёсць якраз такі адказ на то, якія канкрэтныя першыя крокі мы будзем рабіць. Гэта одно з самых важных — это інституцыяналізацыя працэса адказнасці, і я лічу, што в КР варта стварыць пастаянны механізм координации с родными партнерами и Международным крымінальным судом, таксама па нацыянальных расследаваннях, каб паскараць гэтыя працэсы. Другое — гэта практычнае рашэнне для беларусаў, то, што мы рабілі і робім, але мы падрыхтуем і будзем працоўваць пакет канкрэтных рашэнняў па візах і легалізацыя ў беларусаў у краінах ЕС, асабліва з фокусам на Польшу і Літву як нашых бліжэйшых суседзяў. І тут мы будзем таксама абапірацца на тыя міжнародныя рашэнні, рэкамендацыі, якія рыхтаваліся ў свой час з удзелам сябраў Коордынацыйнай рады. Тут люксембургскія можна згадаць рашэнні і рашэнне Савета Европы. Ну і трэцяе — гэта падвышэнне эфектыўнасці самой Коордынацыйнай рады, бо перакананыя, што так, папярэднім скліканні было шмат праблемаў, было шмат памылак, можа быць недастатковы ўзровень справаздачнасці і празрыстасці. Таксама над гэтым трэба працаваць, тым ліку замацоўваючы пэўныя рашэнні ў статуце. І самае галоўнае, я прапаную ўсім беларусам падумаць, хто вы хочаце, каб прадстаўляў вашы інтарэсы. Той самазванец, які 30 гадоў сядзіць у Мінску і называе себя прэзідэнтам і гаворыць ад вашага імя, ці тыя людзі, за каго вы маеце магчымасць прагаласаваць на свабодных дэмакратычных онлайн-выбарах, дзе будуць падлічаныя галасы. Вось просто дайце сабе адказ на пытанне, прыйдзіце на выбары, калі вы прымеце такое рашэнне, прагаласуйце, галасуйце за спіс нумар 9, Латушка і Рух за свабоду. Гэты спіс я прадстаўляю. Дякуй. Владимир, ваша чарга. Самое ужасное, что натворил режим Лукашенко за 30 лет, он отучил белорусов от демократии. Я был депутатом Могилевского городского совета в 90-м году, и я просто хорошо представляю, когда избрали КР-3, Координационный совет 3, мы делали те же ошибки, что и молодые депутаты, которые только получили возможность управлять государством, только что глотнули свободы. И мы сейчас учимся на своих ошибках. Но, тем не менее, Координационный совет – это школа демократии. Мы через него должны пройти. Не воспользоваться этой возможностью нам просто нельзя. Если мы хотим строить новую Беларусь, мы должны строить новый парламент, основы которого будут заложены в Координационном совете. Люди, которые избирают нас, должны научиться и выбирать тех, которые достойны, которые смогут отстаивать их интересы. Это тоже немаловажно, потому что у людей 30 лет ничего не спрашивали, а теперь они должны брать ответственность на себя, выбирая нас. Поэтому приходите на выборы, голосуйте за список номер 5, который сформирован Объединенной гражданской партией, у которой большой опыт. Это партия, которая прошла
через огонь, воды и медные трубы, она осталась, она сохранилась. Люди из нашей партии остались несломленными, остались верными Беларуси, остались верными своему народу. И в этом мы видим свое основное преимущество перед другими. Голосуйте за список номер 5. Аб'яднана грамадзянская платформа. Дзякуй, што далучылись. Яшчэ раз вы можете абмеркаваць у сваіх спісах, хто можа яшчэ далучыцца да дэбатаў. Я напомню, што іх ёсць магчымасць, у меня ёсць час зрабіць іх, напрыклад, у сераду і ў нядзелю, то бок 2 разы у тыдзень. Вось таму можете абмяркоўваць, можете шукаць самі партнераў, выходзіць на мяне, і мы гэта будзем рабіць. Дзякуй, што далучылись да эфіру, і жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй. І так, сябры, зараз я прашу, каб выклалі апытанку, якую зрабілі. Зараз так, за кого б вы галасавалі? Шансаў 31%, Губарэвіч 44%, супраць усіх 11%, і я не планую галасаваць 14%. Разрыў паміж Юрасём і Владзімірам 13%. Не так уж і шмат, таму аб'яднаная грамадзянская платформа есть над чым працаваць, каб гэтыя адсоткі неяк раз і ўсё. Сябры, вялікі дзякуй, што вы далучылись да эфіра. А яшчэ раз скажу, што так, гэта складаныя тэмы, гэта палітыка, гэта не цікава, тут не пакажуць вам там, як дзяўчыны там нейкія сімпатычныя танцуюць там і так далее. Канал-то экстрэмісцкі. Але ж вялікі дзякуй, што вы і галасавалі, і што пабачылі, што і як. Ну, то бок, гэта ўжо зараз ідзе удзел у нейкім дэмакратычным руху, таму што даже вось пісаць каментары у чатах і паміж сабой размаўляць і так далей, гэта добрая справа насамрэч. І сябры, Христос у вас крос, і добрага вам вечара, і жыве Беларусь.